Що, давайте пачынаць. Давайте пачынаць. Да, то што, усім чаму я заўжды кажу што? Прывітанне, першы гікаўскі, Вадзім кажа 70-й, я ў гэтым не ўпэўнены, але магчыма 70-й выпуск. У нас ёсць добрая традыцыя ўжо 3-й год запар выпускаць вам падкасты для таго, каб вы нарызалі салаты. Вось, Егор, прывітанне. Прывітанне, шановнае гаспадарства. Новыя вусы. Рады да вас далучыцца. Да. Кусаце спакуса. Ну і давай адразу першае пытанне, колькі грошай папілілі на маім родным гукі за 2024? Давай пачнем з таго, што не ўсе ведаюць, але што такое мой родны гук, бо апошні раз, калі ты да нас прыходзіў, быў толькі Анібел. Ох, давайте тады раскажу, таму што увогуле, калі я да вас 1,5 гады таму прыходзіў, я хацеў, знаеш, да вас прыйсці і сказаць, ребята, вось у нас я пачынаю новы праект, такі называецца «Мой родны гук». Зараз я вам раскажу, што гэта такое. Ну, як бы я крышачку аблажаўся з тэрмінамі, мне не атрымалася яго запусціць менавіта падчас да нашай сустрэчы першай на падкасце менавіта. І ён стварыўся потым. Зараз таксама я думаў, сустрэнемся з вами, я таксама вялікую абвестку зраблю, але тут уже у вас як бы па тэрмінах не атрымалася. Ну нічога страшнага. Значыць, што такое «Мой родны гук» сёння? Гэта праект па агучванню фільмаў на беларускай мове. Фільмаў, крышачку серыялаў, але гэта эксклюзіўчык для Патрыёна. Вось, в асноўным мы, конечно, берем фільмы, мультфільмы. Вось, мы робім гэта па-беларуску. У чым розніца там ад іншых праектаў? У тым, што мы спрабуем, прынамсі, працаваць на донатах. То бок мы збіраем умоўна грошы, так, і, собственно, гэтай грошы выкарыстоўваем, каб стварыць максімальна якасны прадукт. Вось. Пры гэтым, гэта такая, знаеш, мы ствараем контент, які хочуць бачыць нашы гледачы, але толькі тыя гледачы, якія гатовы як бы сапраўды у яго неяк укласціся. Заношу вам кожны месяц, і вы мяне вельмі моцна супакоілі, калі вось пытанне, а хто другі голас акрамя цябе ў чалавеке-павуке? Вожык. Не, там я і Такагі, так, жанчынам. Вось, мне трэба было ляцець з Польшчы ў Вільню, а я аэрафоб. Вось просто жах які. Для мяне, разумееш, калі мы ляцім, вось толькі моц майго жаху трымае самалёт у паветры. І толькі дзякуючы майму жаху мы прыземляемся, вось. І я сабе просто ў тэлеграме перад вылетам спампаваў усе серыі, і я іх паглядзеў за пар, пакуль ляцеў. Вось, атрымаў вялікае задавальненне, кайфануў. Вось, і я ніколі ў жыцці нават не заўважаў, што гэты мультфільм, ён настолькі дзіцячы час ад часу. Вось, для мяне ў дзяцінстве ён казаўся максімальна такім цёмным. Не, ён не цёмным казаўся, такім дарослым і гэтак далее, таму што мне здаецца... слухай, колькі мне год тады было? Вось, і вось за гэта, канешне, асабістая падзяка, летаць пад вас, заебісь. Класна, я перадам. Дык вось, як мы ўвогуле... Калі я яго ствараў, у мяне была адна канцэпцыя таго, як мы гэта будзем рабіць. І зараз яна максімальна ад гэтага адышла. То бок на пачатку план быў такі: сабраць 3-4 чалавекі. То бок гэта планаваў я, вось Такагі, дзяўчына, якая там агучвае у павуках, так, Вожыка і яшчэ там аднаго майго сябра, просто хуценька сабрацца і максімальна хутка рабіць максімальна шмат контента. План быў такі. Праз год, не мона. Рэальна, каб агучыць фільм, 2 тыдні нам трэба. Агулам. Гэта хутка, не? Это вельмі хутка. План быў такі, вось, па 2 фільмы на месяц піліць. Плюс-мінус. Можа нават часцей, можа нават больш. Таму што агучваць не так доўга, у прынцыпе, калі вас там ролі раскіданы. Я, напрыклад, там звычайна свае парты за 2-3 вечары раблю ўсе, на кожны фільм. Там больш часу займае, пакуль у цябе з'явіцца час, так, на гэтыя 2-3 вечары, пакуль там хтосьці перакладзе, пакуль там адрэдагуецца, гэта ўсё, сама агучка шмат часу не займае. Як бы мы плюс-мінус так і пачалі. Як толькі мы запусціліся, у нас там адразу было ў чарзе там ледзь не 6 заказаў дзесь. Але у нас здарыўся заказ на піратаў Карыбскага мора.
і ў нас здарыліся павучкі. Павучкі, гэта мы зараз і пра тое хочу паразмаўляць з вами дакладна, тому што... Так. Ну, то бок у мяне было ў планах, тыпу, што мы звычайна як бы прымаем заказы і агучваем, але там раз на нейкі тэрмін мы будзем рабіць збор, каб, ну, на штосьці хайповае, так? Ну, павучкі тады якраз былі на хайпе. Вось, мы зрабілі. Дык вось, раз павучкі на хайпе, іх, тыпу, трэба было зрабіць добра, ну, я як бы пастараўся, каб сабраць максімальна пасуючую як бы каманду. А з піратамі Карыбскага мора здарылася такая сітуацыя, што я як акцёр агучвання менавіта хацеў агучыць адразу ўсіх персанажаў. І мне вельмі было крыўдна з кімсьці імі дзяліцца. Я ні з кім не хацеў дзяліцца, абсалютна. Гэта твой родны гук, так? Ну, тыпу так, это мой родны гук, разумееш, тыпу. Вось, і самая вялікая дылема ў мяне была з Джеком Вераб'ём і Арландо Блумом, там, Вільямом Тёрнером. Я просто разрываўся, таму што як бы аб'ектыўна мой тэмбр, ён як бы больш пад Арландо Блума, але давяраць кагосьці як бы Джека Вераб'я, я такі, да блин, вы это, я хачу. Гэта застанецца ў аналог гісторыі, бля. Так, я хачу гэта зрабіць. І з аднаго боку, а з іншага, ну, мне было цяжка як бы камусьці іншаму аддаваць таго, хто як бы натуральна вось мне даецца. І я падумаў, што я гатовы аддаць Арландо Блума чалавеку, вось у якім не будзе сумневу. А гэта будзе чалавек, які бы нейкі прафесійны акцёр. І я падумаю, што ў прынцыпе, калі я пашукаю вось акцёра па адукацыі з якога-небудзь там тэатра, вось які гэтым займаецца, ну, напэўна, яму я даверу Арландо Блум. Гэта было так. І ўсё, вось мы адзін раз, у выніку ён знайшоўся, там некалькі ітарацый у нас было, першы актор, якому я прапанаваў, ён як бы не пагадзіўся, другі пагадзіўся, і ён класны актор, як бы пытанняў няма, але крышачку тэмбральна, можа, не вельмі там пасаваў, можа, не ўсім спадабаўся наш Вільям Тёрнер, хаця сам актор вядомы круты. І пасля таго, як у нас быў ужо досвед узаемадзеяння з прафесійнымі акцёрамі, мне ўжо як бы не хацелася, знаеш, здаваць пазіцыі і рабіць прадукт меншай якасці. І хацелася неяк павышаць і нарошчваць гэта ўсё, нарошчваць. Ну і ў выніку мы дайшлі да таго, што мы зараз фактычна сканцэнтраваны не на колькасці прадукцыі, а на якасці. Так у нас выйшл гэты Дэдпул 3, напрыклад, так, у нас выйшл Німона, дзе мы максімальна ўпароліся. Бля, Німона прям... І вось зараз я вось пасля гэтых двух твораў я прыкінуў, што мы, напэўна, пасля Німона і пасля Дэдпула і пасля піратаў мы, напэўна, можам агучыць усё. І я думаю, ну а калі ўсё, то значыць трэба вось то, што я давно вельмі хацеў, але вельмі баяўся браць, бо баяўся як бы сапсаваць. Слухай, што гэта? Валадар персцёнкаў, так. Так, зробім выгляд, што гэта быў анонс, але збор ідзе некалькі дзён, вось, і збор ідзе, ну, тыпу... Ужо на другі фільм, мне падаецца. $2410 ну, на другі момент. На момент запісу яшчэ не сабралі, але мы сабралі як бы агульна палову ад усяго збора, то бок мы сабралі на палову другога фільма. Так, таму... Плюс-мінус. Я вось адзінае, што як фанат і кніжнай серыі і фільмовай серыі хочу сказаць, што тыпу рабіце, пацаны. Я не ведаю, гэта адно з таго, што я мінімум адзін раз на год пераглядаю «Валадара персцёнкаў» і яшчэ наверх магу паглядзець у «Хоббіта», хоць мне ён не вельмі падабаецца. Вось, і гэта адна з маіх мар мець у піздатай агучцы ці дубляжы, няма розніцы для мяне, але тыпу, калі гэта ўсё будзе арганічна, а вы за гэты год мінулы, ну вось як мінімум мне даказалі, што вы максімальна арганічна можаце рабіць, таму што першае, мне здаецца, я паглядзеў вашых павучкоў. Вось, першы вы матрыцы, мне здаецца, агучылі. Не, у нас увогуле першы наш праект быў дэбютны, гэта апусціць перыскоп. Апусціць перыскоп, так. І гэта вось якраз быў той фармат, якога я хацеў прытрымлівацца. Да. Тыпу, у нас першапачаткова, у нас ёсць некалькі такіх фільмаў, гэта апусціць перыскоп, гэта... «Вайна супраць усіх», здаецца, ці неяк так ён называецца. Гэта старым тут не месца, ну, матрыца можна так туды запісаць. Вось гэта такія фільмы, якія мы рабілі уласнымі сіламі і мінімальным як бы складам. То бок там да 4 чалавек.
Але ну типу матрыца таксама піздата атрымалася. Ты просто так кажаш зараз, што ну там мінімальнымі сродкамі за мінімум часу, вось мінімальным складам, але ну максімальна арганічна, як па мне. Не смакчу сраку, вось усё добра. Отсылки, блядь. Я не зразумеў, калі што. Ну і ладно. Да. Калі тлумачыць жарт, ён становіцца горш адразу. Не, гэта смешна, бо пачакаем. памятаю, што я самае відэа абсента, дзе ён сказаў тым, што 99%, што больше не будзе выпускаць песні на беларускай мове. Ну так, памятаю. На нашай ніве выйшаў аб гэтым артыкул, у каментарах напісалі, а на першым гікаўскім яго за беларускія песні сраку смакталі. Такі, дзякуй. Тлумачэнне вырыш, калі ласка, на монтажы. Каб панчлайн адбыўся. Ладно, так пра што мы там казалі? Мой родны гук, я просто хацеў пра гэта ўсё сказаць, што у вас неяк так атрымліваецца вельмі добра арганічна падбіраць ролі. Мне вось цікава, на прыкладзе, вы пакуль не разглашалі каст уладара пярсцёнкаў, так? Ён ідзе. Мы яшчэ не ўсіх набралі на дадзены момант. Пра каго-небудзь ужо можаш распавесці? Але асноўны ён амаль як бы складзены. Добра, амаль складзены. Я ўжо ведаю дакладна, хто будзе Арагорнам, хто ў нас будзе Гендальфам, хто ў нас будзе Голумам, хто ў нас таксама ведаю, хто будзе Голумам. Не вожык. Не вожык. Я ведаю, што ты ж мне відос кідаў. Ну калі што, на Голума як бы я спрабаваў сябе, я спрабаваў вожыка, і я спрабаваў яшчэ, гэта можна, спадзяюся казаць, Андрэя Бібікава. Вось. І, ну, вядома, як бы чалавек з 20-гадовым акцёрскім стажам, ён як бы ўсіх парве. Вось. Але я лічу, што і вожык, і мы справіліся таксама добра, і нашыя спробы можна, дарэчы, паглядзець. Так. Я уяўляю, як вожык сваім старчаскім голасам. Ты ж можаш паглядзець. Да, там на канале лежыць. Хіба там ёсць? Там ёсць, там дзве спробы, там апошні пост у канале, гэта дзве спробы. Гэта мая спроба і спроба вожыка. І там можна паглядзець, як мы дублюем Голума. І вожык справіўся вельмі круто. Ну слухай, ён пляму просто выебаў ролю плямы. Мне здаецца, што вось гэта патрапленне 10 у 10 было, таму што вось вожык з яго... Ну, гэта вожык. Гэта спрацавала... Ну, вогуле, я не знаю, это не сакрэт, што ў маім родным гуку ролі распісваю я. Вось. І я скажу, што гэта спрацавала па той прычыне, што тыя, хто ведаюць голас вожыка, хутчэй за ўсё ведаюць яго не колькі праз фільмы, хутчэй колькі праз сялякія смешныя скетчы. І голас вожыка, у яго ёсць ужо пэўная... Брэнд. Вось, ну не брэнд, хутчэй асацыяцыя з яго голасам. Гэта як часам працуе як і ў плюс, так і ў мінус. Вось. Але ў дадзенай сітуацыі з дзіцячым мультыкам і з такой камічнай у пэўным сэнсе роллю, так, гэта спрацавала прям вельмі ў плюс. Пры гэтым вожык умее, як бы, знаеш, заўсёды здзівіць, калі яму даць нетыповую нейкую ролю. Afterlife, напрыклад. Afterlife? Ну, Afterlife... Не, там все класна, там просто аднагалоска, і як бы гэта крышачку іншае. Ну так, вядома. Вось, але я вось... Ну, адзін з прыкладаў гэта, напрыклад, як вожык агучыў Голума, альбо як ён агучыў Тімаці Шаламе і урывачак і выклаў у сваім інстаграме. Так. Гэта максімальна як бы нетыповы вожык, якога вы звыклі слухаць. І ён як бы умее здзіўляць. Што там наконт дубляжа Дзюны? Магчыма, немагчыма? Ну, дай грошай, блядь. Будзе табе дубляж Дзюны. Глядзі, ў чым штука. Ёсць... Я скажу так. Спадзяюся, нікога не пакрыўджу, як бы, так? Але калі пакрыўджу, не буду выбачацца. Ёсць рабяты, якія пераклалі і першую, і другую Дзюну на беларускую мову. Але ёсць такое. Там субцітры. Калі вы глядзелі гэтыя субцітры, там прям самы першы надпіс кажа пра тое, што мы, маўляў, не дазваляем нашыя субцітры хоць неяк выкарыстоўваць. Вось. Я пытаў у перакладчыцы, ці можам мы як бы выкарыстаць гэты пераклад. Яна сказала не, таму што мы збіраемся піліць сваю агучку.
і яны нібыта піліцца. Окей. Вось. Але так скажу па шчырасці са свайго досведу шматгадовага ўжо, так, не лепшая ідэя браць першай агучкай праекта свой любімы нейкі тайтл. Таму я пры ўсёй павазе да людзей, як бы так, мне ёсць такая вялікая доля скепсіса наконт вынікаў. Па-першае, па-другое, мой родны гук зрабіў бы як мінімум не горш, так? А па-трэцяе, у тым перакладзе такі спецыфічны падыход да імёнаў і ўсяго такога. Ну вось это чаму я скрывіў лицо у гэты момант. І там як бы гэта тлумачыцца нібыта тым, што вось яны там настолькі цямяць за лор, што яны там паглядзелі відосы аўтара наконт тлумачэння таго, як вымаўляюцца пэўныя імёны, і, маўляў, іх тыпу пераклалі там на рускую, на ўкраінскую неправільна. Але зараз жа, калі не выйшаў, то выйдзе пераклад кніг па Дзюне. Афіцыйны, так, у Янушкевіча, здаецца. І мне вось адзін з перакладчыкаў кніжных казаў, што бачыў гэты пераклад, і там вось будзе тыпу Атрейдасы і вось гэта ўсё. Ну, тыпу, так, як мы плюс-мінус звыклі гэта ўсё. Таму я думаю, што калі мой родны гук гэта зробіць, гэта будзе альбо нейкі збор, альбо гэта будзе, ну, чысці заказ. Вось. Але ў збор я асабліва не веру, таму што калі ёсць будь-якая іншая агучка, ён, скажем так, зборы значна скідавае. Той же байцоўскі клуб, які мы рабілі, мы не назбіралі всю сумму. Там я, скажем так, як у ролі прадюсера, я крышачку выкраціўся і зрабіў так, каб мы ўсе ўклаліся ў гэту. Вось. Але усю сумму мы не сабралі. Чаму? Таму што, ну, мне здаецца, адна з прычын, як бы і нам пісалі, а чаго вы збіраеце на фільм, на які ёсць ужо агучка. Ці трэба казаць, што там агучка, ну... Беларусы не разумеюць канцэпцыю альтэрнатывы. Але можна абраць. Не хочацца як бы просто пра іншых рабят казаць не кепска, но але аб'ектыўна агучка такая па якасці саступае таму, што зрабілі мы. Вось. Калі ў цябе там Марлу агучвае Крысціна Дробыш, я не знаю, хто ў Беларусі агучыць е лепш, чым яна. І будзе гучаць арганічна. Гэта настолькі трапленне было, што прям... Я калі гэта ўсё пераглядаю, і на запісу быў, я такі слухаю, думаю, блін, як вось... Ну, тыпу, вось... Яна гучыць вось прям класна. Вось, таму не знаю, што ў нас там з Дзюнай будзе і калі будзе. Я б, канешне, хацеў зрабіць Дзюну, я б, канешне, захацеў бы агучыць там і Тімаці Шаламэ, таму што ён мне падабаецца. Вось, але не знаю. Можа, я сваё жаданне агучыць Тімаці Шаламэ закрыю тым, што мы зробім нейкі іншы фільм з ім. Ой, там выходзіць у яго зараз фільм, які там сарваў дахіра ўсяго усялякіх статуэтак, яго зараз закрытыя паказы на фестывалях ідуць. Пра музыку Божухна, я не памятаю. Ой, блін. Колькі гэтых фільмаў пра музыку? Там, да, байопік Божухна. Не, я лепш, знаеш, возьму там фільм ёсць Sweet Boy, ці як ён там называецца. Карацей, дзе ён у нейкага мужика закохвае. Вось, нармальны такі, зноў сракі падпаліць і ў чэрвені выпусціць. Да, ладно. Да, давайте, да. Скандал. Гэта мы любім. Слухай, па-першае, я паглядзеў Немону, агучка Немоны, самого персонажа. Бля, яна настолькі трапляе ў вобраз персонажа, як бы тавталогія. Вось, мне вельмі спадабалася, бо вельмі пасуе голас. Не ведаю, хто агучваў, але... Тое, это не сакрэт. Ну вось, велізарны рэспект, і ў яе атрымалася... Яна і пераклад яшчэ зрабіла. І атрымалася трапленне на 100%. Якасная, вельмі якасная агучка. Я глядзеў у VR, я кайфану, вельмі моцна. Пра Немону можна шмат расказаць. Я рабіў ролик, тыпу, як мы агучвалі, але, ну, там за 1,5 хвіліны не шмат чаго раскажаш. Але там там як бы была такая гісторыя, што прыйшла да мяне тое, кажа, слухай, ёсць пераклад, давай тыпу зробім збор на маім родным гуку, як бы і агучым. А мы тады якраз у нас і піраты трэція выхадзілі, і Расамаха як бы вісеў. Я кажу, слухай, давай, але як бы крышку пасля, вось як мы з гэтым закончылі. Ну, яна пагадзілася. Вось. І
ну, мы дамовіліся, колькі яна тыпу хоча там за сваю працу, гэта ўсё, я прыкінуў, што в прынцыпе гэта нейкі мульцік, ну я паглядзеў, ну нейкі мульцік там ад Netflix, там не будзем мы там клікаць нейкіх зорак там туда умоўна, так, зробім самі. І ну, аб'явілі максімальную суму, такую максімальна мінімальную, так, якую, в прынцыпе, можна было там прыдумаць. І я вось сижу, думаю, блин, ну на байцоўскі клуб мы всю сумму не сабралі. На нейкі мульцік, я таксама думаю, людзі там асабліва не закінуць. Таму ты бонусам яшчэ прышпіліў. Ну так, там трэба было прыдумаць, як увогуле гэта ўвесь тыпу працэс закінуць. І ў мяне была думка такая, што калі не будзе дазбірацца гэта ўсё, мы скажам, што мы робім дубляж. Дубляж людзі як бы адразу, ім уже цікавей. Але неяк мы сабралі хутчэй, чым я паспеў аб'явіць, што мы робім дубляж. Вось, і мы яго, собственно, зрабілі. Але перад тым, як увогуле мне прыйшла думка пра дубляж, мы зрабілі для рабят, хто вось такі самі сабе агучкары, так, я арганізаваў курс павышэння кваліфікацыі. Мы ўжо супрацоўнічалі з Андрэем Бібікавым на Расамахе, а ён як бы, акрамя таго, што ён сам акцёр агучвання, гэта, напрыклад, афіцыйны расійскі голас ката ў ботах апошняга. Вось. Ён, акрамя ўсяго гэтага, ён яшчэ і выкладае. То бок ён як бы як настаўнік менавіта па пастаноўцы голаса, па працы з голасам. У яго там ну, ёсць кампетэнцыі як рэжысёра агучкі, так? Вось. І мы з ім прыкінулі, што можна было б тыпу зладзіць такі міні-курс для нашых акцёраў, каб ім павысіць кваліфікацыю. Вось. І там цягам месяца па аднаму занятку на тыдзень, але вялікаму такому, мы правялі, дзе ён расказаў тыпу там як дышаць, як ты паставіць голас. Там шмат чаго было таго, што мы ведалі, але ў кожным занятку было штосьці новае, такое прынцыповае, што як бы цябе на ступеньку вышэй ставіць. І самае галоўнае, мы ўсе там рабілі дамашкі па дубляжы менавіта. І ён як бы кожнага слухаў і даваў нармальны прафесійны фідбэк. І казаў, што выправіць. І я, напрыклад, для сябе, я там 5 гадоў вось агучваю, так, і я першыню пачуў нармальна як бы развернуты такі водгук на сваю працу, што ў мяне так, што не так. Мне, напрыклад, крышачку, ну, папусціліся чаканні наконт сябе. Я думаў, што я тыпу ого, а аказваецца я не ого, але не настолькі, як бы так. Вось з аднаго боку, з іншага я пачуў, як іншыя тыпу робяць. Вось таксама яны мяне шмат хто здзівіў. І як бы вось ты навучыўся, ты атрымаў шмат новых ведаў, прынцыповых, так, якія ўжо змянілі твой падыход увогуле да працы агучвання, да працэсу. І вельмі хацелася гэта ўсё неяк прымяніць. Таму дубляж Німоны гэта ў нас быў такі, знаеш, тыпу, гэта такі эксперымент быў. А што будзе, калі раптам мы ўсе вось гэтыя навыкі, якія толькі што атрымалі, прыменім на фільм? Ну, мне здаецца, як бы эксперымент удаўся. А вы Німона гэта літаральна палігон для іспытаў быў? Так. Гэта быў такі палігон для іспытаў, таму што, ну, курс быў платны. З некаторымі акторамі мы разлічваліся тым, што яны потым агучаць проста ў Німоне. Заплаціў грошы, а потым зробіш для нас працу. Ну, тыпу, грошы можаш не плаціць, тыпу, так, а потым... Гэта экспірыенс. Не, да, дакладна. Слухай, а вось цікава, ты по-любому павінен быў потым свайму настаўніку паказваць Німону, як яна атрымалася. Конечно, ён жа яе ў сябе ў інстаграме рэкламіў, ён тыпу даваў... Што ён дакладна сказаў, які быў фідбэк? Ну, па-першае, у мяне застаўся відэазапіс, але ён там па-руску як бы у сваім інстаграме як бы пра нас сказаў. Мне прыватна ён сказаў проста, ну, некалькі разоў мы з ім размаўлялі. Ён сказаў, што апошняя, тыпу, это охренительная работа. Вось, это, тыпу, просто клас, супер. А да таго, як мы Німону выпусцілі, мы ж выпускалі ўрывачкі. Вось я выпусціў першы ўрывачак са сваім дубляжом. І мы сустрэліся, якраз вось у Гданьску ён быў. Ён там даваў, выступаў, карацей, у тэатры. Я прыйшоў як бы на пастанову, я бачу, ён яшчэ там стаіць шасціпаліць, мы падышлі, як бы паразмаўлялі. Ён такі кажа: слухай, паглядзеў, тыпу, у вас урывачак нейкі апошні, што вы там робіце. Ну, прям фірма, класна. Вось хлопчык, які гэта зрабіў, прям вельмі пастараўся. Бля, сур'ёзна, ты не пазнаў? А я такі стаю, думаю, это я був. Ти знаєш, що таке було. Думаю, блін, класно, приємно. Кайф. Вось.
Ну гэта для мяне гэта вельмі ценна, таму што самае такое, я думаю, вы таксама як праект разумееце, што вельмі складана атрымаць нейкі аб'ектыўны фідбэк. Бля, Не, бо у нас это- нам так заливали. Да, у нас ніколі ніякага фідбэку не было, акрамя вось кепскага. Вось это так атрымліваецца. У нас ёсць не знаю, база калі на элітарнай YouTube зайсці, суполкі. там все пішуць дзякуй, там вось такое дзякуй за мову, там яшчэ што-небудзь. Ну слухай, гэта ж я б не сказаў, што гэта цалкам фідбэк. Да, вось тыпу, Ну, чувакі, вы заебалі, тэмы плаваюць, нам не цікава, што вы рабілі ў 2007-м, Вадзім там на гэтай лодкі клей нюхаў, каму гэта, блядь, далучайцеся да элітарнай суполкі, выпуск пра клей, усё яшчэ там хочу нагадаць. У мяне крышачку, іншы досвед, таму што ты каму не пакажаш, все кажуць, тыпу, альбо клас супер, альбо розныя тыпу, рэчы, файна, вось, альбо з негатыўнага гэта, як правіла, нейкая нерэлевантная херня. Кшталту, чаму у вас не у форма, а берсерку... хорма. Ну так, вось нейкая такая Не гаўно, штука. а лайно. Так, напрыклад, калі Ці наадварот выпраўляць, яшчэ. асабліва ў TikTok у мяне вельмі любіць выпраўляць, там знаць наведаць. Ой, бля, ты што, у тыктоку і- гэта самая элітарная суполка. Што там самага прыкольнага там выпраўляюць? Знаць наведаць, свабоду на волю, ці на або. Сабе на табе. Тут у мяне як бы памылачак звычайна няма, прынамсі у той версіі, якую я выпускаю, так, у паблік. Вось, і карацей, нейкую херню выпраўляюць, тыпу там, а чаму вы там, так, не філасофія у вас там, так, ці клясыка, вось, нейкія такія моманты. Вось, пішуць там часам, а чаму у вас зараз валадар пярсцёнкаў будзе, так, гэта вельмі адчувальная тэма, я ўжо адчуваю, так, людзі вельмі так. Да просто да святыні дакранаешся, разумееш? Да святыні дакранаешся, так, і як бы пытанне там кшталту, а чаму вось просто выклаў кнігу афіцыйна перакладзеную, і яны такі, а чаму там братства, павінна быць братэрства пярсцёнка. Бля, так. І я такі думаю, это афіцыйны пераклад. Пытанне да Янушкевіча. Нават, мы як бы, я стараюся в гэтым плане, знаеш, максімальна свайго не прыдумваць, каб і кніга, і фільм, яны плюс-мінус існавалі ў адным сусвеце, ў адной тэрміналогіі, вось, таму што кагосьці пакрыўдзіць, задзець чыесьці пачуцці, гэта вельмі, лёгка. І ў гэтым плане я вельмі хвалююся наконт валадара пярсцёнка, каб мы каст робім. Мы некалькі людзей разглядаем на розныя ролі. Мы раней так не рабілі. Звычайна я ведаю, як гучыць акцёр, я яго адразу стаўлю. Вось. Таму што вельмі проста пакрыўдзіць чалавека. Вельмі проста, тыпу, бля, а чаму ён, вось, каго вы там абралі, а як ён гучыць, там яшчэ штосьці. Вельмі людзі адчувальна да гэтага ставяцца, вельмі кранальна, і гэта, да. Карацей, трэба вельмі адказна да гэтага падыходзіць, але, як я ўжо казаў, з мінулым досведам нашых прац, я думаю, што атрымаецца. Атрымаецца не расчараваць, прынамсі большасць. Ну вось Арагорн, другі, калі я не памыляюся, каст, бля, ён прышпільны вельмі. Вось другое відэа з Арагорнам, якое было. У нас, глядзі, Давай цалкам аб тым, як адбываецца гэты каст. Як ці можа проста чалавек умоўна з уліцы запісаць відэа, як ён агучае якога-небудзь Арагорна, кінуць табе і сказаць, слухай, я хочу вось паўдзельнічаць таксама, вось табе мой відос. Калі трэба будзе агучыць лошадь, пакліч мяне. Ён можа так зрабіць, і мы можам яго ўзяць у тэорыі. Так, але для таго, каб мы яго ўзялі, ён павінен гэта зрабіць класна. А звычайна чалавек з вуліцы без досведу 90% выпадкаў класна не зробіць. А так, канешне, можна. Але тут такая штука, што у мяне ёсць ужо як бы такая нетворкінг пэўны, так? У мяне ёсць база акцёраў, якія там раней у Анібелі былі, ці ёсць у Анібелі зараз, напрыклад, так, я з імі знаёмы, з кімсьці асабіста. Я ўжо асабіста знаёмы з некаторымі акцёрамі вышэйшай лігі, можна так сказаць, так? На здароўе. Якіх я таксама магу да сябе запрашаць, і ім цікава ўдзельнічаць, так, што важна. Таму прасцей, гэта я ўжо як арганізатар, як такі прадзюсар, рэжысёр, я ўжо запрашаю людзей. У дадзеным выпадку я іх запрашаю спачатку ў праект,
Я ім кажу, ну слухайте, давайте мы паспрабуем максімальна як бы легло, паспрабуем некалькі роляў агучыць. Вось гэта, вось тебе ўрывачак паспрабую агучыць, вось тебе ўрывачак паспрабую агучыць, вось тебе ўрывачак паспрабую агучыць. Ён тыпу робіць там 3-4 пробы на розных персонажаў, іншы робіць 3-4 пробы на розных персонажаў, так? І потым ты як мазаіку з гэтага ўсяго складаеш, таму што табе трэба ўлічваць, хто з кім у кадры потым размаўляе. Напрыклад, вось у нас ёсць бібікаў, так? Увогуле любы акцёр, я лічу, павінен быць у гэтым плане такім жа самым, як бібікаў, і я часам такі, ён хоча агучаць усіх. Так, трэба быць амбіцыйным. Трэба як бы перці, трэба браць ролі, якія, ну, на пераадолеванне, што называецца. Вось. Актыўным трэба быць, трэба гарэць. І ён такі піша: «Хачу Арагорна». А я такі, ну знаю, як ён гучыць, так? Я хачу. І я такі, ну я, дарэчы, таксама хачу, но я просто плюс-мінус разумею, што, ну, крышачку не мой. І я такі думаю, блин, як бы табе нармальна як бы адмовіць? Я кажу, давай мы паспрабуем і паглядзім, як яно... мне не яно... спадабаецца. І давай мы паспрабуем і паслухаем. І ён зрабіў. І я скажу шчыра, акцёр яго ўзроўню не можа зрабіць кепска. Ён зрабіў. І ён зрабіў класна. Але ў яго ёсць пэўныя асаблівасці, так, якія крышачку састараюць яго голас. І, ну, магчыма, калі б ён пастараўся больш, Арагорн бы пасаваў больш, але ў той пробе, якую ён зрабіў, Арагорн атрымаўся крышачку за стары. І гэта першы момант. Так яму лет пад 40 так-то. Ну, яму-то лет пад сраку, але выглядае ён ну, так, молода, таму і гучаць ён павінен адносна, так? Такім сярэднім узростам. Мільён. І акрамя таго, і нават такога Арагорна можна было б паставіць у каст, калі б все астатнія галасы гучалі плюс-мінус суадносна яму. Вось. Але, напрыклад, у нас будзе нейкі там Барамір, так? Ці нейкі яшчэ там хтосьці побач з ім, якія будуць гучаць просто на 10-20 гадоў маладзей. І гэта не будзе як бы плясацца разам. Па-першае. І на постпрадакшне таксама ніяк не выправіш. Ну канешне, не, ты на постпрадакшне ўвогуле ніхера не выправіш. Вось, у такіх вось момантах. Па-другое, калі мы, хутчэй за ўсё, у нас Гендальфам будзе бібікаў. Калі б мы гэтага Андрэя, так, паставілі б на Арагорна, то на Гендальфа прыйшлося б шукаць іншага чалавека. У нас на Гендальфа ёсць чалавек, якога мы б маглі паставіць. Але тады трэба шукаць яшчэ аднаго на Сарумана, разумееш? І агульны ўзрост усіх акцёраў таксама трэба падымаць. Мазаіка, просто пазл не складаецца. Вось, таму, ну, паставілі аднаго сюда, паставілі аднаго сюда. Вось, трэба ўлічваць, як яны ў кадры адно з адным суадносяцца. І для гэтага я якраз і абіраў сцэну, дзе Арагорн размаўляе з Тэадэнам. І я паставіў умоўна там аднаго на Тэадэна, іншага Арагорна паставіў на Арагорна і паглядзеў, што сцэна ажывае тады. І яна прям класна жыве. Бля, это, канешне, ніколі не задумывайся пра тое, калі ты глядзіш ужо гатовы дубляж, колькі там было вось чыста прадусарскай працы. Таму што для мяне гэта, ну, тыпу, прыехалі чувакі на студыю ці ўвогуле дома, запісалі свае галасы, нешта там, ведаеш, у прэм'еры падклалі і ўсё. Вось для мяне базісна яно плюс-мінус так. Звычайна яно плюс-мінус так. Але тут трэба яшчэ разумець, я вось як прадюсер, можна сказаць, так, у гэтым ключы, і рэжысёр, я просто ўжо ведаю, хто як гучыць, і звычайна я адразу трапляю плюс-мінус. Але праз тое, што ў нас былі выпадкі, калі я не трапляў. Напрыклад? Ну, я лічу, што каст на Уільяма Тёрнера, увогуле на піратаў, можна было зрабіць лепшым. Акцёры ўсе класна справіліся. І если там хтосьці дзесьці не так гучыць, то гэта выключна як бы мой касяк, як чалавека, які на іх... Ёсць такое паняцце, я недавно выглядзеў, так, як роля на пераадолеванне. Вось у піратах было некалькі роляў на пераадолеванне, мінімум 3. Для мяне Джек Верабей гэта была роля на пераадолеванне. Я думаю, што акцёр, які агучваў Уільяма Тёрнера, яму прыйшлося моцна пастарацца, таму што у нас было некалькі спробаў, каб ён трапіў менавіта ў тую пазіцыю, да якой прыйшоў. Ну і магчыма, ставіць адносна малады голас на боцмана там было не лепшым рашэннем. Але, што трэба сказаць пра піратаў,
агульны вынік мне спадабаўся. Мне так само. Я агульна задаволены, але можна сказаць, што ну я ребят не той каб падставіў, ну прыйшло нагрузіў, можна было зрабіць так, каб всім было лягчэй агучыць. Таму што ёсць ролі, які прям твае з персанажы, вось мне такія ёсць ребята, яны прям мне амаль нічога не трэба рабіць і просто пачынаеш гаварыць, все ты трапляеш класна і вельмі асалоды атрымліваеш ад агучвання. У мяне такія, ну Тимати Шаламе мне, напрыклад, падабаецца, але ён шмат каму падабаецца в гэтым плане, таму што у нас сярод такіх ребят, якія самі сябе рабілі, бо мы абдіп. Гэта звычайна хлопцы з маладымі, сярэдня і высокімі галасамі. Типу вось мой дапас. А Тимати Шаламе ён якраз вось такі. Гэта вельмі яскравы персанаж, у якога малады, высокі адносна голас. І таму ён як бы усім хлопцам, акцёрам агучвання падабаецца. Ну, не ўсім, но больш. Ён падабаецца хлопцам, мы зразумеем. Так. Ёсць і як мужчына, так і як акцёр. І гэта я да чаго? Ну, што ёсць як бы персанажы, якія твае, а ёсць якія не зусім твае, і вось тады, калі гэта не зусім тваё, альбо моцна не тваё, але табе трэба агучыць, пачынаецца вось гэта роля на пераадольванне. Ну, трэба, канешне, я лічу як арганізатар усяго, што пажадана, каб у фільме такога не было. Вось. Але я как з пункту гледжання акцёра, мне, конечно, заўсёды цікава такую ролю на пераадольванне. Мне здаецца, мне мой Джек Верабей падабаецца. Мне таксама нічога кепскага сказаць. Не магу сказаць, што твой Джек Верабей неяк моцна выбіваецца, напрыклад, з таго касту, якое была ў расійскай версіі. Типу, ну, мне цалкам нормально. Я просто задумваюся, ну, гэта вядомы факт, можа просто невядомы там для шырокай публікі, што піраты Карыбскага мора агучваліся па-беларуску вельмі даўно. Дзесьці ў 2010, 2009, можа 2007, дзесьці ў такіх гадах. Там быў такі зорны каст у іх, і Джека Вераб'я агучваў тады Лявон Вольскі, але агучка не выйшла. Дакладна, я нешта чытаў пра гэта. Вось, яго агучваў Лявон Вольскі, але агучка не выйшла, і ёй вогуле ніхто не глядзеў, акрамя тых, хто там звадзіў агучваў, таму што яны там спрабавалі ў ліцэнзію ці штосьці такое. І вось я калі гэта все ведаючы, я думаю, а хто б лепш справіўся, вось, знаеш, вось, мне вельмі цікава было паглядзець на Джека Вераб'я ў выкананні Лявона Воля і параўнаць сябе проста з ім. Вось, можа, калі-небудзь мы там перазапішам. Просто нагадаць дзеду, што калісьці такое было. А з аднаго боку, з іншага боку, гэта было ў інтэрв'ю і Вулю, ну, здаецца, там ці каму, там Лявон Вольскі расказваў. Вось, адкуль я гэта ведаю. Вось, тыпу, быў Джек Верабей, вось я агучыў, вось он не выйшла, ну, тупо мне шкада. Я такі думаю, а мне не шкада, зато я агучыў, тыпу, вось. Вось ты хацеў, Лявон Артурович, так? А зрабіў я. Слухай, я магу заспойлерыць, у нас на наступны год існуе дамова з Лявонам Артуровичам на першы гікаўскі. Я вось у яго спытаю наконт таго, як яно гучала і які там быў экспірыенс. І ці глядзеў ён нашу версію, і ці спадабалася яму? Мы яму пакажам. Слухай, мне падаецца, я сёння пайду глядзець, бо не буду крывадушыць, я яшчэ не глядзеў піратаў Карыбскага мора. О, паглядзі, асабліва мне падабаецца наш... Там у чым прыкол, мы зрабілі 3 фільмы, і мы іх зрабілі цягам года. То бок, першы фільм мы агучвалі дзесьці ў ліпені 23-го, а трэці фільм мы агучвалі ў ліпені 24-го там. І можна паглядзець, як ребята выраслі. Таму што выраслі некаторыя. І гэта прама... Трэці фільм, канешне, выйшаў класным. І у нас просто з другой часткі, у нас там уже 2 зоркі. У нас не одна зорка, у нас 2 зоркі там у фільме. Вось той, хто агучваў у нас Дэвід Джонса, я не магу казаць, хто гэта. Але ён... Скажем так, хто ведае, той ведае, то яго адразу пачуе, зразумее, хто гэта. Але як бы, ну, калі мы з ім размаўлялі, я кажу, то ці магу я разглашаць, хто як бы агучыў, ён сказаў, што ну, хто пачуе, той пачуе, а так ты. Няхай. Я зараз гэтага чалавека уяўляю, ведаеш, ён такі, не трэба, і плашчом закрываецца і уходзіць просто ў цемру. Беларуская гуця павінен свой супергерой. Вось. Я прям задаволены вынікам. Слухай, яшчэ пытанне... Скончыў? Яшчэ пытанне наконт Уладара Пярсцёнка. Колькі ввогуле на дадзены момант задзейнічана людзей? Ой, складана падлічыць. І ці ты працягваеш яшчэ шукаць? Мы яшчэ не ўсіх сабралі. Вось. Каго агучваеш ты? Вось...
я до конца не ведаю. ты не вырашаны. Мне дают тэкст, я Ну, читаю, а хто там? Я струк Ну, ведаю. я сябе ўжо дакладна распісаў на Більба Торбінса. так? Торбінса. Дарэчы, з гэтым ты ж ведаеш пра тое, што існуе тыпу кніга, якая распавядае, як правільна лакалізаваць у ладара персцёнкаў. Гэта афіцыйная кніга Толкіна, дзе ён распавядаў, як... Ну, Да, і там, дарэчы- я толькі чуў. Я знаю, Сур'ёзна, што... ёсць такая Я, кніга? Да. я знаю, што Там тыпу як падручнік. гэта не кніга. афіцыйны пераклад, які ёсць, ён, тыпу, з лакалізацыя, там вялікая праца была прароблена, і, тыпу, яна прям павінна быць клад. Мгм. Вось. Я буду агучваць хутчэй за ўсё Більба. З вялікай верагоднасцю я буду агучваць Сэма. Мгм. І ну Легалас вядома мой Мгм. і ну просто што я пагучваў, напрыклад, толькі Легаласа, калі б Легалас там нармальна размаўляў, але калі вы паглядзіце фільм, ён там збольшага вельмі прыгожа маўчыць. Вось і страляе з лука. Ну так ад яго гэта і патрэбна заўжды было тыпу. Ну так, ну тыпу ён там мала размаўляе рэальна. Вось Більба, Сэм, Легалас, ну можа хто-небудзь яшчэ. Я яшчэ паглядаю на Эльранда, здаецца, так Мгм. яго клічуць. Гэта у Рывендэлы ці дзе там у гэтай сталіцы эльфаў кароль, карацей. Элранд Сміт. Я просто гэтага актора агучыў у матрыцы. Мгм. Да, вось я толькі хацеў сказаць Элранд Сміт. Так. Вось я яго агучваў просто ў матрыцы, я думаю, што можна было б яго ўзяць, але на гэтую ролю у нас яшчэ будзе некалькі пробаў. Мгм. То бок я чакаю, пакуль яшчэ 2 акцёры мне запішуць пробы на яго, і там я ўжо самае складанае ўвогуле ў гэтым ва ўсім гэта не ставіць сябе на кожную ролю. Як бы уздыхнуць, выдохнуць і тыпу сказаць Хопіць. ну свае, скажем так, мэты праекта, так, ставіць вышэй за свае амбіцыі. Мгм. Вельмі складана. Але я стараюся, я думаю, што атрымаю. Я не магу не спытаць, Вожык будзе агучваць Мэры ці Піпіна. Вожык будзе агучваць Мэры. М. Таму што Піпін спявае ў трэцім фільме, Ага. і мы паставім чалавека, які О, ні хрена сабе. Да, я дакладна памятаю гэту Лявона сцэну. Вольскага. Не, ну яго тэмбр крышку іншы у Левана Артуровича. Ну, так. Ну там я дарэчы, ну у тэорыі яго можна паклікаць, просто я не вельмі разумею, куды яго паставіць. Побач. Ну, ну давайте прыкінем вось зараз, куды можна паставіць валдары персёнкі у Левона Артуровича, і хай тады вось у каментарыях напішу. Гэты Слухай. стары кароль, які Аварамір зрабіў бы 2. О, я таксама яго хочу ўзяць сабе. Але ну ладно, можем падумаць. Короче, у Левона Артуровича даволі нармальна складзен просто галасавы апарат. Ён вельмі добра спявае у тым плане, што ён спявае вельмі роўна і вельмі правільна, тыпу. І нават калі яго Ён трэба, прафесіянал, як бы свае справы. калі трэба, ён выдаўлівае з сабе нармальныя такія скрымы, яму брэйкдаунаў дадаць, і Левон Артурович заебісь раскачае. Вось. Так, а НРМ што, гэта табе жарт? Ці Ну што? так, я пра то і кажу. Вось, таму можна паклікаць яго. Вось шкада, што там няма гарпій, але там же ёсць гэтая Урукхае? Да, Урукхае, вось. І там ёсць у адным моманце, дзе ну тыпу яны ж там размаўляюць нешта, калі гэтай Фрода апранае персцёнак, вось, яны там як мінімум у адной сцэне яму нешта кажуць. Вось можна нешта такое, мне здаецца. Там не, вось я яго можна паставіць, знаеш, не на Урукхае, а таму што Урукхае нізкі тэмбр. Ну такі шыпячы шыпячы некага орка. Так, ці орк. Там ёсць якраз памятаю у другой частцы орк, які вось калі яны хочуць сажраць Піпіна з Мэрыном, і там такі вось там вся сцэна такіх у сініх фарбах, я памятаю. такіх вось, і ён такі вось які за імі ў лесе гоняцца, а потым яго энд забівае. Вось каго-небудзь туды ў тэорыі. І ну так. А на Урукхае у нас, дарэчы, таксама я паставіў хлопца, які умее ў скрымы вось гэты ўсе. Цікавенька, нормас. Ну там не будзе, тыпу, Урукхае не будуць, знаеш, тыпу экстрым-вакалам размаўляць. Просто вядома. там будзе такі... Не, там павінен пасаваць вельмі хлопец. Ён уже з намі агучыў раней. Гэта той, хто агучываў
Барбосу. Я зараз Просто- спробую вспомніць, які голос быў у Барбосы у вашай агутцы. Блін. Піздаты. Я зараз падумаю, дзе ён яшчэ ў нас гучаў, акрамя піратаў. Ён дакладна быў у павуч. А можа ён агучваў вось гэтага павука, які быў у другіх павучках, злобнага павука граў, які кіраваў вось усім гэтым метасусветам, ці не? Не. В сэнсе ты пра павука з будучыні, Так, як яго там... Так. Не, гэта ў нас Арагорн. Окей. Вось. Окей. Ладно, До рэчы. добрае патрапленне. Вось. Такі нізкі насычаны тэмбр. Ну, так, і пры гэтым не стары, як бы, Мгм. так, такі вось... Паміж маладым і сярэднім. Сярэдняе нешта, так. Блін, зараз не, павучка ён хочу кагосьці яшчэ ў нас агучыў, я ўсё ніяк не магу згадаць. Ну, ладно, карацей, не важна. Ён у Аркейне агучыў, што, а не беларускі. Я думаю, што другі сезон ужо. Так хутка. Ну, я думаю, будзе ў ребят другі, просто калі я там, не знаю. А як увогуле твоё зараз удзельніцтва ў Анібеле? Ну, я ж ўжо не ў Анібеле. Так. Але вось. ты дасі іх агучваеш. Ну, глядзі, просто... Бо я даже- гляджу вось Vox Machina, і я такі, Егор? Ну, Танчка. я як вожык, як бы ў гэтым плане зараз, так? Фрилансер. Ну, па-першае, я агучыў Vox Machina яшчэ калі быў у Анібеле. Ну, А, як бы... Новы сезон. Трэба скончваць, так, каб голас не замяняць. Тое ж самае ў нас з зорнымі войнамі, напрыклад. Тое самае з анімэ Не тое. па магічнай бітве, напрыклад, так. Тое самае яшчэ там з некаторымі праектамі. То бок, калі мяне ребята будуць клікаць кудысьці, то так, я як бы удзельнічаю. Вось, але гэта хутчэй уже такое, тыпу, гэта хутчэй калаба нейкая, а не мой удзел. То бок, мяне там няма ні ў якіх унутраных чатаў, я не прымаю там рашэнні па развіццю праекта, куды там што ісці, вось гэта ўсё. Бо раней я шмат працы рабіў, акрамя агучвання. Вось, зараз я як бы ўжо так. Паклічце, як бы так, можем пасупрацоўнічаць, як бы без праблем. Мы ў вельмі добрых адносінах, так, стаўленне у нас нармальна адно аднаго, мы там гэта не быў нейкі скандал там ці яшчэ штосьці, просто я перастаў вывозіць і то, і як бы трэба было з чымсьці развіць. Нават дадаць нічога да гэтага. Добра, давай далей пра святыню. Просто цікавы гэты момант. Ці разумееце вы, што вы можаце просто сустрэць нейкі хейт з боку зусім адбітых чувакоў? Вось. Так, конечно, ну 100% можем. Але калі мы збяром на ўсе 3 фільма, то мне будзе пофіг увогуле на хейт і Ну да, дакладна. Вось давай крышачку усю гэтую бюрократычную гразь. Як лічыцца, колькі трэба грошай на агучку і куды гэтыя грошы дакладна ідуць? Ну, тыпу... Окей, это мы бачым твае без апартаменты. праблем. Я не буду называць як бы дакладных лічбаў, але прыблізна могу сказаць, што большая частка бюджэту яна ідзе на агучванне, ну, назовем іх зорных галасоў, так? Вось, гэта ребята, гэта прафесійныя акторы з шматгадовым стажам. Ну, па-першае, якія не пагодзяцца проста так агучваць. А нават калі пагадзіліся, гэта крышачку будзе несправядліва. Вось, па-першае. Па-другое, яны і так даюць пиздец якую зніжку, тыпу яны вельмі танна яшчэ як бы гэта робяць, так, для нас, для студэнтаў умоўна. Вось. Але акрамя таго, што яны гатовы з намі супрацоўнічаць, іх трэба дзесьці запісаць. І вось хтосьці запісваецца хутка, хтосьці запісваецца доўга, запісваюцца яны не ў сябе дома, трэба тыпу кудысьці іх весці на студыю. А студыя, яна арэндуецца па гадзінах. І мы яшчэ знайшлі даволі танны варыянт. Пры гэтым гэта адзін з найтаннейшых у Варшаве. Пры гэтым чалавек з досведам менавіта працы з агучкай фільмаў і афіцыйных дубляжэй. То бок ён у Беларусі займаўся гэтым для афіцыйных студый, для рускіх, для беларускіх, там розных. Ён і тут гэтым займаецца. Ну, умее прынамсі, так? Таму вось абсалютная большасць бюджэта яна ідзе на гэта. Потым трэба будзе заплаціць чалавеку, які гэта ўсё зводзіць. А гэта сума для таго аб'ёму працы, які ён робіць. Вельмі танна, реально вельмі танна. Таму што, ну, прыкінь, каб звесці 4-гадзінны фільм, колькі гэта трэба часу. Конечно.
Я Та, як там чалавек, вось які Арсень- працуе з гукам, гэта пиздец, я не уяўляю. Ты ко мне Арсень прыехаў. расказваў так у сваім твітары, што ён на кожную сцэну ледзь не асобны праект стварае, Мгм. ідзе выбудоўвае просто цалкам стварае нанова прастору Мгм. для дубляжа. Ён за гэта бярэ за фільм, ну, рэальна сімвалічную суму. Вось, астатняе, ну, колькі астанецца, гэта ўжо вось на такіх энтузіастаў, як бы там, хто агучвае пазовы сэрца ў сябе дома. То бок калі хто слухае, не трэба разлічваць на тое, што вы зараз пройдзеце кастынг і такія, бля, ўсё, мільёны усе ідуць мне ў кішэню. Блин, ну мне соромно просто казаць. Я не кажу лічбы, тому що мне соромно Не, казаць. ну, Типу, зразумела, што- гэта настолькі як бы маленькая сума. Мне так хочацца плаціць людзям больш, так, каб яны атрымлівалі ўсе столькі, колькі яны заслугоўваюць, але ну людзі столькі як бы не гатовы данаціць. Ну калі вы гатовы данаціць типу по 10 000 баксаў там, я не знаю, на фільм, так? Ну тады так, там все будуць атрымліваць столькі, колькі яны павінны атрымліваць. Ну, а мы робім 1400 на фільм. Это мало. Мгм. Вось. Асабіста не такі велізарны. Типу, так, все грошы ідуць просто там у студыю гуказапіса, на вось гэтых зорных актораў, частка ідзе, вядома, на гук яшчэ, ну, маленькая, дарэчы, маленькая вельмі. Ну і потым таксама трэба ребятам там закінуць. Напрыклад, 200 баксаў, так, шмат ці не шмат. Ну, калі на рукі ты атрымліваеш адзін, ну, нармальна. Можна сказаць, што і шмат. А калі вас там 10, То так. ну это пойти піва попіць. Там реально як бы вось лезть не за шклянку піва, але як бы ребята удзельнічаюць. Вось. Ну я перамяшаю не за шклянку, ну за 2 шклянкі. Ну вось такія парадкі. Ну і хочацца сказаць, што акторы агучцы, яны ж ніколі ў жыцці дахера бабла не вырубалі. А яны і ў радавалі. афіцыйных студыях шмат не вырубаць. Так. Ну, але зноў жа, гэта прынамсі грошай. Ты знаеш, калі гэта афіцыйна і калі гэта шмат працы, то гэта грошы, на якія можна не шыкаваць, я ў гэтым плане. Не. Я памятаю просто нават... Абсалютна не. Але гэта грошы, на якія можна жыць. Ну вось просто уяўляеш сабе акцёр, ён там грае дзе-небудзь у тэатры, у яго там заробак 700 рублёў. Вось яго клічуць, напрыклад, там паагучваць нейкія фільмы, яны робяць, напрыклад, двухгалосы закадравыя гэтай начыткі, voice-over, так называем. Яны кудысьці едуць на гэтую студыю, там жывуць тыдзень, напрыклад, так, за тыдзень там штук 10 фільмаў запішуць, напэўна, плюс-мінус. Все вяртаюцца, і гэтых как бы грошай хапае, тыпу, каб месяц жыць нормально. Але ну не шыкаваць, не, кватэру то там себе не набудзеш. Вядома. Вось. Мне ўвогуле вельмі сумна, таму што, ну, тыпу, вось мы працуем з акцёрам, ён там, акрамя таго, што ён грае ў тэатры, ён там для нас штосьці піша, ён перыядычна ў фільмах нейкіх там здымаецца, яму трэба яшчэ там фрылансіць айцішнік. Ну, такое штосьці. Не айцішнікам, ну, каля айцішнік. Вось. Там штосьці з дызайнам. Ну, блин, з гэтымі вашымі кампухтарамі. Та, ну, сэнс у тым, што ён як фрылансер там дзесьці на апворке, дзесьці яшчэ там вось падпрацоўвае, таму што вось справа жыцця яму вось не хапае. Да, дакладна. Ну, это сумна. Ці не вырашае гэтыя праблемы вось нейрасеткавы дубляж? Вось зараз я разумею, што зараз не існуе там умоўнай нейрасеткі, якая будзе будзем агучваць на паглядзі, беларус. як ён з'явіцца, паглядзі. Але ну я скажу, што то, што робіць зараз ChatGPT в якасці пераклада, яно гаўно. Яно хапае для бытавога ўзроўня. Так, яно хапае, напрыклад, для разумення, плюс-мінус. Таму што але калі ты робіш пераклад, я б з задавальненнем гэта выкарыстоўваў, таму што гэта было б танна, і мы маглі рабіць шмат. Але по факту яно зараз гаўняна. Ну яно будзе. Ну типу як-небудзь яно ўсё ж таки дапамагае ці не, там я не ведаю, чарнавік зрабіць умоўна. Ну так, можна рыбу накідаць, напрыклад, нейкую, знаеш, і потым правіць. І пытанне, наколькі гэта будзе хутчэй. Тыпу нанова перакладаць сядзець альбо пераправяраць пераклад ChatGPT. Я яшчэ не ведаю, шчыра кажучы, адказ на гэтае пытанне. Без паняцця. А што за гучкай, дык гэта, мне здаецца, акцёр, пакуль што акцёр будзе танней. Пакуль яно з'явіцца у тым выглядзе, у якім з'явіцца, і нават калі яно з'явіцца і яно будзе нармальнай якасці, павінен будзе прайсці яшчэ пэўны час, каб грамадства і студыі самі па сабе вось гэта будуць там, я думаю, нейкія забастоўкі хутчэй за ўсё, так? Вядома. Нейкія пратэсты, і гэта будзе хутчэй людзьмі неяк стапарыцца, плюс-мінус. То бок трэба будзе перачакаць гэты момант, пакуль рыначак не парашае на карысць штучнага інтэлекту. Калі гэта з'явіцца? Я магу і ці з'явіцца ли? Хутчэй за ўсё
будзе так жа як і з відэагульнямі, калі відэагульні, у якіх не выкарыстоўваюцца шыі, яны цэняцца крыху больш, чым тыя, у якіх гэтых шыі выкарыстоўваюцца. Таму што шыі зараз асацыюецца больш за ўсё з халтурай нейкай. Таму чалавек не можа зрабіць, ён робіць гэта праз шыі. Вось тыпу так. Ну, пытанне, як яго грамотна як бы выкарыстоўваць. Ты ж можаш карыстацца, напрыклад, калі там штосьці перакладаеш, падглядзець у Google Translate. Вядома, чувак, я... А чаму ты не можаш як бы папрасіць дапамогі штучнага інтэлекта? Але ну калі ён цалкам за цябе робіць працу, гэта тое ж самае, што з Google Translate умоўна ставіць, толькі крышачку лепшай якасці. Але гэта ўсё адно як бы халтура. Трэба, пакуль пра гэта гутаркі не ідзе. Пакуль. Паразмаўляем з табой на наступны Новы год. Вось, так, вось, я думаю, я б ставачку, я б паглядзеў на наступны нічога не зменіцца. Я думаю, што вось праз гады 2-3 вось можна ўжо паразмаўляць. Таму што, уяўляеце, я думаю, што год таму мы пра гэта не думалі. А ці калі думалі, мабыць, калі-небудзь. 2 гады таму мы нават падумаць не маглі пра гэта. Асабліва, што гэта будзе на беларускай мове, так? Зараз мы пра гэта размаўляем. Вось мы ў тым... Я думаю, што мы як бы пакрысе да гэтага ідзем. Проста калі яна з'явіцца, як яна з'явіцца, я думаю, што... Ці будзе на гэта попыт вогуле сярод гледачоў? Канешне, чувак, ты закидываешь у сервис фильм... Не, я скажу, дзе яна з'явіцца самым першым. Упорно. Калі мы кажам пра контент, я думаю, што у гульнях, у прынцыпе, гэта можна выкарыстоўваць, калі ў цябе будзе NPC, прама такі вось ты, амаль як жывы, так, не скрыптовы. Але першае, дзе гэта з'явіцца, яно ўжо з'яўляецца, гэта нейкія тыпу YouTube-ролікі, нейкія навук-поп, нейкія расказы, нешта такое, дзе не трэба, знаеш, такая... дыктарская начытка, так, дзе як бы... Нават вось на прыкладзе таго ж выдавецтва Трасянкус. Колькі яму прылетае за тое, што ён выкарыстоўвае шыі для перакладу гульняў, і колькі там прылетае? Дахуя. Слухай, дахуя. Я думаю, што прылетае менш негатыва, чым прылетае шмат. Зразумела, яно заўсёды так будзе, але ж, дзядзька, праблема ў тым, што сарафаннае радыё працуе. Разумееш? Слухай, я скажем так, тэхналогіі, калі яны развіваюцца, яны дазволы не пытаюць. Так. І вядома, будзе хейтнікі, будуць нейкія забастоўкі, будуць нейкія працесі. Але калі яно будзе працаваць дастаткова добра, па-першае, рыначак парашае. Так, вы не перасаджвайся назад на коней. Так, па-першае, рыначак парашае. Па-другое, да людзі фіг заб'юць, мне здаецца, калі яно будзе гэтаксама добра. Але пытанне, калі яно будзе гэтаксама добра і ці будзе яно гэтаксама добра. Я думаю, што шмат такія сферы штучны інтэлект заменіць вельмі не хутка. Гэта, напрыклад, праца на заводзе. Можа, агучкі ён заменіць, лакалізацыя, так? Окей, тады можа у нас з'явіцца час рабіць уласнае кіно, так? Глядзець жывога акцёра будзе ўсё яшчэ цікавей. Пакуль. Яшчэ вельмі доўга. Я скажу так, нават калі з'явіцца умоўна, мы зможам там сіджаіць максімальна праўдападобных як бы акцёраў, нам пакуль яшчэ вельмі шмат чаго ў сваім падсвядомасці трэба будзе перабудаваць, каб глядзець на акцёра шыічнага гэтаксама з такой жа самай цікавасцю, як на акцёра жывога. Вось. Нават калі яны будуць аднолькава граць. Нават. Вось, я думаю, што можа ў нас памрэ з аднаго боку сфера агучвання, але я не скажу, што гэта тыпу для нас акцёраў агучвання гэта можа будзе кепска, але беларускае грамадства ад гэтага выйграе. Таму што можна будзе агучваць нашмат болей. Так, мы можам глядзець як бы все фільмы в арыгінале і ў якаснай агуцы, гэта ж круто насамрэч. Вось, як для нас, для беларусаў, калі ты можаш свайму дзіцёнку паставіць абсалютна любы фільм і сам паглядзець, і яно будзе класна. Але пытанне такое будзе, а хто будзе забіваць гэтыя промпты? Хто будзе пісаць гэтыя промпты на агучу? Думаю, што проста адзін чалавек зможа проста больш працы зрабіць, але ўсё адно менеджерская нейкая праца, яна застанецца. Усё адно трэба, каб хтосьці стварыў гэтую суполку з фільмамі. Усё адно трэба, каб хтосьці напісаў і папрасіў, каб дадалі беларускую мову. Усё адно трэба, каб хтосьці гэтым азадачыўся і заняўся.
Ну што-небудзь такое, ну я да таго што гэта будзе. Мне падаецца, што гэта вельмі далёкая будучыня. Гэта вельмі далёкая будучыня, па-першае, а па-другое, нават калі яна настане, напрыклад, ну акцёры агучвання змогуць паспрабаваць рэалізаваць сябе ў нечым больш цікавым, напрыклад, паспрабаваць здымаць свае фільмы. Бо калі гэта будзе далёкая будучыня, гэта значыць, што не толькі шыічны агучка пракачаецца, а шыічны монтаж, напрыклад, пракачаецца, шыічны CGI. І ты сможаш ужо напрыклад, зняць сабе на тэлефон дзесьці там у горадзе ці яшчэ што-небудзь, і табе намалююць такога ж CGI накінуць, быццам ты там дзе заўгодна, і якасць палепшыць, і быццам бы гэта ўсё на прафесійную камеру знята. Ну і класна. У прынцыпе, все ад гэтага могуць выйграць. Пытанне, як да гэтага ставіцца. Вось. Таму я асабліва пакуль наконт штучнага інтэлекту ўвогуле не перажываю. Я думаю, што хутчэй памрэ патрэба ввогуле перакладаць штось. У плане, што калі мы паглядзім на ўсе еўрапейскія краіны, там дубляж не карыстаецца нейкім такім велічэзным попытам, акрамя Іспаніі. Да, самы буйны неангельскамоўны рынок. Так, все глядзяць з субтітрамі, ім дастатку. А калі там ёсць агучка, гэта дыктарская начытка, гэта горш, чым той, што робіць мой родны гук. Мне просто ведаеш, што я зараз чытаю кнігу, яна назвае Mood Machine, яна, здаецца, выйшла ці ўчора, ці пазаўчора, яна быў на Амазоне. Вось, гэта кніга дзяўчыны, якая рабіла расследаванне пра Spotify. І гэта кніга пра тое, што Spotify на дадзены момант супрацоўнічае з двумя буйнымі распрацоўшчыкамі нейрасетак, каб знізіць выплаты розным выканаўцам. Вось. І фішка ў тым, што яна там прыводзіць там падборкі Spotify, якія больш за ўсё збіраюць слухачоў, гэта плейлісты для чыла, тыпу лоу-фай, джаз і гэтак далей, і гэтак далей. І яна у яе не атрымалася знайсці ніякіх выканаўцаў, у якіх там зараз 20 мільёнаў слухачэй на месяц, 30, 40, тыпу у іх аўдыторыя атрымліваецца як у Канье Уэста, але яны існуюць толькі на паперы. Вось, і там права на іх належаць якой-небудзь кампаніі, напрыклад, Epidemic Sounds, якая ўвогуле таргуе музыкай. Вось. І мне вось цікава, ці не прывядзе нас бум нейрасетак, якія генераць відео, паходзіць у дом. Вось, і мне цікава тое, што, напрыклад, калі мы вельмі моцна зробім там вялікі крок у стварэнні відео, ці просто там не з'явяцца, ці не з'явяцца нейрасеткавыя рэжысёры, вось такое. Таму што гэта... З'явяцца... Гэта херня ўжо ўмее пісаць сцэнары. Ну, взяў ўжо зараз, як бы, у ChatGPT. Ёсць цэлы канал, дарэчы, там, я не вельмі зразумеў, там галоўны чэл беларусці, ён просто здымаўся ў купале. Я думаю, пра фільм як бы не трэба казаць, павінны ўсе былі паглядзець. Ці плюс-мінус ведаць пра яго, так, купала. Раз'ёбна. Там галоўны акцёр. Ён латвіец. Ну, ён жыве ў Латвіі. Так. Але ён рускамоўны чэл. Так. І фільме ён па-беларуску, як бы, таму я не знаю, ён там беларус, які жыве ў Латвіі, ён рускі, які жыве ў Латвіі, ці ён латвіец, рускамоўны, я не знаю. Рускамоўны латвіец. Так атрымалася, мы просто знаёмы. Чыста выпадкова атрымалася. Ну, тады ты ведаеш, так, што яны ж здымаюць нібыта фільмы, напісаныя па сцэнару чата. Наконт гэтага не ведаю. Я вось... Ну, калі ты яго TikTok знойдзеш, у іх там здымаем фільмы па сцэнару чата. Дакладна, да. Яны мелкія вось гэтыя ролікі ж выпускалі. Так. Да, для рылсаў, для тиктокаў, вертыкальныя ролікі. Прикольна выходзіць, але я думаю, што яны, канешне... Ну, мне здаецца, вядома, яны падпраўляюць, каб гэта было раз'ёбнее, па-першае, па-другое, но іх там вельмі пиздата і аператарская праца, і монтаж клёвы, і гук клёвы, тыпу гэта вельмі прафесійна выглядае. Ну там, дык вось, я да таго, што ну так, ну і што, ну будзе. А ці будзе ён якасным, а ці будзе ён цікавым. Тут пытанне ўсіх гэтых нейрасетак, тому што гэта фактычна не штучны інтэлект. Это не штучны інтэлект, гэта нейрасетка, то бок яна бярэ масіў даных, які ў нас ёсць, і яго перапрацоўвае ў штосьці падобнае іх сярэднюю салянку. Кампутарнае навучанне, так лепей казаць, а не штучны інтэлект. Ну, просто я спрабую даступнай мовай так патлумачыць. Я да таго, што ну пакуль што стварыць штосьці прынцыпова новае, цікавае, нестандартнае, класнае, ён не можа. 100%.
На жаль. Калі навучыцца, тады як бы паразмаўляем, так? Але калі? Пакуль ён не можа. І а калі навучацца, можа у нас, скажем так, шыйчныя рэжысёры і агучкі гэта будуць апошняй праблемы, пра якую мы ўвогуле будзем думаць. Як бы ад іх адбіцца, бля. Так. І тут гэта можа пазабівае, знаеш, сярэднячкоў якісь. Ну так, слухайце, дакладна. Гэта як вось Copilot, магчыма, увогуле рыначак айцішкі перанасыціўся, так? Зараз да джуноў патрабаванні значна больш, чым былі калісьці, так? У тым ліку пра тое, што ёсць Copilot. Пра гэта у нас ёсць вялікая размова з Лёшай Картыннікам, IT-барадой, вось некалькі выпускаў таму, вось. Але яна не забіла IT-сферу, яна не Вось забіла зусім. ўсіх праграмістаў. Вось, я да таго... Я думаю, што тут плюс-мінус будзе. Ідзіце ў агучку, кароч. Нам трэба новыя галасы. Так што мне просто некаторыя, ты знаеш, мне сябра такі: ты бачыў, там Роберт Даўні-младшы загаварыў па-руску прям сваім голасам, і як гэта натуральна гучыць. Ты бачыў, блин, а што будзе, калі нас там тыпу заменіць, і што мы не будзем агучваць? І я такі думаю, ну, па-першае... Гэта не натуральна. Ну так, па-першае, яшчэ недастаткова ён агучыў. Па-другое, так ён там агучыў, дзе ён просто сидзіць, а просто штосьці расказвае. А ці агучыць штучны інтэлект, нармальную эмацыйную сцэну. Вось ці агучыць без штучны інтэлект, вот Росамаху ў машыне, вось як у нас гэты ролик, так? Урывачак. І выключна з беларускай лайнкай. Так, без матюкоў. Так. Вось. У Німоні, калі што, няма матюкоў, але там геі. Што ж ты паробіш? Я ўвогуле не разумею, ва ўладары персонкаў зато не будзе ні матюкоў, Чаму? ні Там геі. же актёр гей. Ну, персонажаў. Але ж актёр гей. Ну, актёр гей, бля, што ты будзеш? Павестачка. Там зато няма ніводнага чорнага пазітыўнага персонажа. І жанчын увогуле амаль няма. Там, блин, 3 жаночыя ролі на 3 фільмы. Слухай, дакладна, я ніколі не звяртаў увагу. Это капец. Мне просто так крыўдна. У мяне ёсць актрыса, яна, дарэчы, у Вільні, якая там, у якой досвед у беларускім дубляжы, яна класная. Я хацеў бы яе вельмі запрасіць на ўладара персонкаў. Ну так, тыпу, ну... Там 3 ролі. Там увогуле я пералічу Галадрыэль, Арвін, і вось я забыў, як клічуць гэтую жанчыну, якая там тыпу закаханая ў Арагорна безадказна. І у ўсіх траіх, мне здаецца, рэплік прыблізна столькі, крыху меней, чым у Голума. Крыху у Голума да хера рэплік. Ну, Голума, па-першае, шмат рэплік, а па-другое, я думаю, што ў Галадрыэль мала рэплік, але ў прынцыпе я нашу пачатку ідзе фільма, і яна там цэлую гісторыю расказвае. Таму там я нават магу падлічыць колькі, сказаць дакладную колькасць рэплік у Галадрыэль. Давай. Фільм. То самы час прарэкламаваць блог для барады, так? Самы час прарэкламаваць наш ахуенны патрыён, калі ласачка падпісваемся, элітарная суполачка, дзякуй вам. Вось. 146 рэплік у першым фільме, пры тым, што агулам там 1900 ці 1700, ну, каля такога парадак такі. 146 у Галадрыэль, гэта нармальна. У Гендальфа 361 рэпліка, напэўна, самы такі персонаж, які больш за ўсіх размаўляе. Здавалася б. Ён заўжды куды-небудзь, он спачатку прыйдзе, а потым с'ебецца. Яго не бачна. У першым фільме, я пра першы фільм кажу. Ну так. Я ж там і з Саруманам размаўляў. Так. У Бараміра, там, вось я магу сказаць, 146, астатніх я там не падлічу. Вось, у Голума ў першым фільме 10 рэплік. Але гэта ў першым фільме, ён там у другім раскрываецца, і ў трэцім. Калі яны ідуць у Мардор. Блин, я таксама не пакушаў нармальна. О, дарэчы, пра планы. Просто Вадзім казаў пра півко, а я вось думаў пайсці сёння ў бар, але нешта кампаніі не назбіралася. Паглядзець Усіка сёння. Усік баксёр? Таксама ён сёння ноччу сёння баксіры. Ніхера ў гэтым не разумею, таму нават нічога. Блин, насамрэч, я раней, да і зараз, я не гляджу ні бокс, там, ні UFC, вось гэта ўсё. Я калісьці спрабаваў, мне было тупа нецікава. Пры гэтым я просто боксам шмат займаўся раней. І неяк я гляджу гэтай прафесійнай паядынкі, яны крышачку зусім іншыя, у іх іншы тэмп, іншы фармат, яны не вельмі мне цікавыя. Але Усік гэта такі тыпу геймчэнджер у нейкім сэнсе, таму што ён вельмі актыўны, пры гэтым ён цяж.
Так. І за гэтым прям вельмі цікава назіраць і вельмі Ну і конечно, ўсё што я чуў, што ён тыпу неверагодна хуткі, тыпу што там яго ён вельмі актыўны для сваёй катэгорыі. Так. Вельмі это таму што ну звычайны цяж гэта такі тыпу вось Клічко, напрыклад, можна яго там паглядзець баі, но яны там стаяць Павольныя. просто там Вельмі. яны не актыўны, так ну і па-першае трэба разумець, што там 12 раундаў это вельмі шмат, это як марафон прабегчы цяжэй, а ў іх яшчэ вагі там пад 100 кілаграм, ідзі это вельмі цяжка, а Усік пры гэтым 12 раундаў скочыць просто і хуткі так вельмі класныя, за ім вельмі цікава назіраць. Вось і пры гэтым Ф'юры таксама не тое, каб ён з далёка Ф'юры адышоў. сёння б'ецца? Так у іх рэванш. Тож да, там зорны бой. Так Ну што, Усіку поспеху, няхай яго запіздзяць. Слухай, а ты ну карацей, я таксама займаўся боксам, але я перастаў ім займацца ў той момант, калі зразумеў, што не магу палічыць 2+2, бо па галаве часта атрымліваў. Ты па якой прычыне перастаў? Да надоело. Ну як, я займаўся ў школе Да, 5 па 11 клас. заняўся. Потым я паступіў ва універсітэт і 4 курсы там яшчэ займаўся, а потым як бы скончыўся залік па фізрэ, як бы я далей не Ой, працягнуў слухай, у хадзіць. мяне я карацей з 9 па 11 клас займаўся актыўна, вельмі актыўна спортам, я і ў мацоўню хадзіў, і боксам займаўся. Вось, а як толькі я пайшоў на першы курс інстытуту, ўсё, я просто паклаў на ўсё струк. Просто Я ва ўніверы як бы хадзіў для галачкі зноў ўжо. пачаў. Я ва ўніверы хадзіў тыпу для галачкі, каб вось Каб гэты ты разумеў, залік у нас корпус для фізры знаходзіўся, блядь, Ты Кулішова скончыў ці штосьці? Біп. Біп. Так. Біп Не, не. ёсць яшчэ і магілёўскі філіал. Ён галоўны быў калісьці, ён закрыты. Ну, не, ты знаешь, мне не было таких проблем, типу, что я от бокса никто. Мне наоборот, ну, в неким сенсе помогал разгрузиться и все такое. У нас просто тренер был вельми... У меня так само. 5 тренировок на тыдзень. Вось, і часам 6. Ну, і у мяне быў момант, што я пачаў там на алімпіядах выступаць у школе, там па матэматыцы. І у мяне быў прыкол, я карацей паехаў на алімпіяду па матэматыцы, на абласную. І у мяне карацей павінна быць апеляцыя. Ну, хто хадзіў на алімпіяду, той ведае, што... Я, на жаль, праз другое, блядь, ведаю. Ну, сэнс у тым, што там спачатку ідзе 2 туры, дзе ты задачкі рашаеш, а потым на наступны дзень ты можаш як бы абараніць, абскардзіць, умоўна кажучы, рашэння журы, якія там падлічвалі табе балы. Сказаць, што ты тут меў на ўвазе гэта, тут павінны бал. Я, карацей, памятаю, што я апеляцыю прапусціў, таму што ў мяне узвешванне было, карацей, у гэты момант. Таксама ў Магілёве. Ну, не... Кароче, лепей на беларускіх актораў дубляжу не выёбывацца. Чаму? Да мяне ніхто ўжо не выёбываўся даўно. Можна і павыёбвацца. Мой родны гук. Як ты мне мілы. Гэта, што я хацеў спытаць? Карацей, у мяне 2 пытання. Ты калі выклаў у Instagram Reels з тым, тыпу, як мы агучвалі Німону, як рабіўся дубляж Німоны, табе ў каментарах прыйшоў чэл, напісаў: вельмі файная агучка, вельмі дзякуй. Я гэта заскриншоціў, прыйшоў у нашу элітарную суполачку, можете паглядзець, падпісацца, і напісаў тыпу: бля, вось Егор кажа, што гэта дубляж, прыходзяць людзі, кажуць, што гэта агучка. Праз хвіліну прыходзіць Вожык, кажа: ты даўбаёб? Ну, я, не ты. І я разумею, што тыпу кожны дубляж гэта агучка, но не кожная агучка гэта дубляж. Так. Так? Ну, глядзі. Просто звычайна, калі мы кажам агучка, вельмі часта людзі маюць на ўвазе закадравую агучку. Альбо, як яго самі там акцёры называюць voice-over. Вось. Але, ну, дубляж гэта ўжо так, гэта ўжо дубляж. Дзякуй, што дарэчы, дубляж чалавечы стаў магчымы менавіта, стаў прасцей, скажем так, менавіта дзякуючы нейрасеткам. Таму што яны, можа, кепска пакуль агучваюць, а зато вельмі добра выразаюць голас.
Так, мне Немона была зроблена з дапамогай нейрасетей, то бок на ўсіх дарожках нейрасетка выразала Што за галасы. нейрасетка, якой карыстаўся? Ой, слухай, я не знаю, трэба спытаць у гукача. Дзякуй Богу, не я гэтым займаўся. Окей. Вось, але ну там яна здаецца нават на лакальнай машыне можа запускаць. Ну таму што як бы табе там 2 гадзіны апрацаваць, ты не А будзеш там на працаваць. рэактор не трэба. Хер яго ведае, як яна там працуе, я не знаю. Но сэнс у тым, што так, яна выразае галасы прям вельмі файна. Вось, таму што калі мы паговорым... Яна выразае выключна галасы, Так, яна выразае галасы, астатнія гукі я думаю, пакідае. бля, там же просто дорожкі выдаліць. А потым... Вось. І прычым яна не просто выразае, а яна стварае асобна галасы, акапэла, і асобна як бы дорожку з гэтым. І гэта вельмі круто. Файна. Таму што калі зараз стандарты ва ўсіх фільмаў, якія выходзяць, гэта 5.1, так? Раней там стэрэа выходзіла, зараз 5.1 выходзіць. Ёсць такі міф, нібыта вось у 5.1 у цэнтральнай дарожцы як бы там толькі голас, а эфекты ўсе на астатніх. Ну гэта неправда. Па-першае, на цэнтральнай там таксама ёсць фонавыя гукі. Па-другое, голас не заўсёды толькі ў цэнтральнай, асабліва, калі гэта рэха. Альбо калі ідзе паранарміраванне, так, калі хтосьці злева ці дзесьці. Таму так, нейрасетка прапускае кожную дарожку. Кожная дарожка прапускаецца асобна праз нейрасетку. Гэтая нейрасетка прям вельмі класна выдаляе рэха, што круто, таму што голас раней можна выдаляць і умоўна плагінамі, якія не нейрасеткавыя, які неяк алгарытмічна працуюць. І там не ўсё вельмі добра, таму што я спрабаваў, і там да халеры застаецца. Там шмат застаецца, там артефакты. Увогуле не кранаецца ніяк рэха, яно заўсёды цалкам застаецца. Вось, а вось нейрасетка прям круто. Ну, вось, і тут мы, як добра, што атрымалася прыплесці нейрасеткі. Мы прыцягваем. Ну, яны дапамагаюць, так, цяпер я думаю, што амаль там кожная агучка нават з дубляжом, з маім родным гукам, дакладней, яна будзе хутчэй так, будзе дапамагаць нам нейрасеткі. Я думаю, што яшчэ як нейрасеткі могуць дапамагаць у будучыні, яны могуць пачышчаць, напрыклад, голас лепш. Вось. Пакуль яно кепска працуе, насамрэч, асабліва з беларускай мовай. На жаль, але вось, гледзячы на Adobe Podcasting Chance, якая вось раней... Ну я спрабаваў, яна гаўняна ўсё яшчэ. Яна гаўняная, але калі у цябе, напрыклад, ангельскамоўны спікер ці нешта такое, там проста гэта цуд нейкі. Проста трэба пачакаць. Это прям бомба, так. Я скептычна, не скептычна, а я з такім нават не магу патлумачыць эмоцыю, з якой я гляджу на людзей, якія кіпішуюць на шай. Тыпу, рабяты, пра што вы тут дрыгаецеся, тыпу, кожны год кажу, што вось-вось нас усіх заменіць. Не, я да таго, я пра шый-хейт хутчэй гэты, так? Ну, гэта тое, што ёсць, яно не пытае ў вас, тыпу, існаваць яму ці не. Я вось, слухай, я стаўлюся да гэтага так, што шый табе вельмі добра дапамагае рабіць тваю працу. Але цалкам замяніць цябе яна не можа, бо, напрыклад, ёсць маленькі такі прыклад аб тым, што рабіліся вокладкі для аднаго падкасту пра шый, і яны былі гаўном, блядь. Гэта цалкам, блядь, немагчыма. Гэта стокі артефактаў, ты глядзіш такі, як? Ну, гэта жах. Кажу, што шый так вельмі добра ўсё малюе. Та не, гэта жах. Не ведаю, аб чым вы кажаце. Карацей, сэнс у тым, што нейрасеткі будуць. Пытанне калі, пытанне як. Так, і тут як бы агрыцца на іх, не агрыцца, прад'яўляць, я не знаю, там, Midjourney ці каму, што яны выкарыстоўваюць працы людзей, якія на гэта дазвол не давалі. Ну так, не давалі. І што, паплач, блядь. Ты wanna cry? Ну кепска. Ну я не окей, давайте не будем карыстацца. Мне больш за ўсё. А потым прыйдуць людзі проста, якія будуць імі карыстацца, яны вас чымсьці абудуць. Гэта заўсёды ёсць і рыначак вырашае, давайте не есці мяса, давайте не выкарыстоўваць гэта, давайте не выкарыстоўваць, а давайте вы просто отъебетесь, блядь, ад нас.
Ёсць цікавая гісторыя, якая адбылася на тым тыдні ў тыктоку. Ёсць музыка постпанк з гэтага з Великабрытаніі. Ён калісьці зрабіў ролик постпанкавы, на якім проста спеў там маленечкі кавалак трека, і ён яго не дарабіў і ў выніку нікуды не выклаў. І хтосьці праз нейрасетку навучыў тыпу нейрасетку спяваць яго голасам, таму што спампавалі ўсе ягоныя трекі акапелы, навучылі нейрасетку. Вось, і нейрасетку постпанку, яна сама схлопнулася. Да. Вось, і ў выніку гэты трек дарабілі і выклалі яго на SoundCloud. Нехта дадаў яго ў буйны плейліст, і ён за некалькі дзён там некалькі сот тысячаў праслухоўванняў набраў, і ён зняў пра гэта відэа і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, і ён такі тыпу не клёва, калі ў цябе варуюць, бла-бла-бла, бла-бла-бла, а потым ты ў яго врубаеш первы же трек з ягонага апошняга альбому, а гэта маўчаць дома. Ну, тыпу, ты скардзішся на тое, што нейрасеткі, тыпу, імітуюць людзей, што ў цябе нехто... Увесь постпанк — гэта маўчаць дома. Ну так, магчыма. Не, ты ж чувак, там літаральна там рэфак іх, тыпу, адзін у адзін. Вось, і яму гэта ў каментарах за гэта прылятае. Тыпу, чувак, ты сам узяў, блядь, іншую музыку, якую не ты стварыў, ставіў у свой трек, а зараз кажаш, што нехта ўзяў твой трек і дарабіў яго за цябе. Лайналакі ёсць. Ну, калі чалавек, дарэчы, навучаецца чамусьці, так, і ён таксама не пытае дазвол, а можна мне вучыцца на тваіх працах ці не? Тут плюс-мінус тое ж самае. Але, гэта такая, тыпу, дыскусія з аднаго боку, як этычна, але тэхналогіі яны зазвычай ніколі не вось. Спытайце ў фармалагічных кампаній, адкуль яны ведаюць, як іх сродкі ўплываюць на цяжарных. Ну, напрыклад, так. А лепш не пытайце. Лепш не пытайце ў што яны рабілі з 41-га па 45-й год. І чаму Байер выпускаў Зарын. Вось таксама. Блядь, і адсюль выдаляць у выніку. Так, павернемся крыху да темы. Слухай, ты вось сказаў аб тым, што студыя, туды-сюды, запіс. А ці, можа, ёсць там у планах сваю студыю сабраць? Пытанне... Ну, так, мне просто... Ну, тады мне трэба жыць у Варшаве. Ну, умоўна, Варшаве. Я ўвесь час забываю, што ў Польшы, акрамя Варшавы, яшчэ гарады існуюць. Так вось, сэнс у тым, што большая частка, напэўна, будзе ў Варшаве, а я-то не ў Варшаве. Вось. Яшчэ шмат хто не ў Варшаве, хтось увогуле ў Беларусі. То бок, уся праблема ў лакацыях проста. А гэта пытанне... Да ты знаеш, неабходнасці ў гэтым няма. З аднаго боку было б крута, а з іншага боку, а ці трэба? Я думаю, што мне прасцей укласціся і акторам, з якімі мы супрацоўнічаем, абарудаваць неяк у кожнага дома сваю міні-студыю, таму што яна не такая дарагая. Так, як мы дайшлі да гэтага выніку. Вось. То бок, я больш скажу, там з некаторымі зоркавымі акторамі у нас так і ёсць. То бок я просто патраціўся ім на мікрафон нармальны і ўсё. Ну так, записываю себе дом. Зараз же умоўна табе не трэба тое, што табе трэба было 15 год таму. Так, абсалютна. Сабраць сетап дома на дадзены момант, калі вы не хочаце сверхякасць, я не веду, лампавыя прыампы і ўсё вось гэта. Яе ніхто не пачуе гэту вашу якасць у міксе, абсалютна. Мы записывали не моно, кожны записываў у сябе дома. На кожны записываў, абсалютна кожны, на розныя мікрафоны. Там было, колькі у нас, 6 чалавек было, так, ці 7. У кожнага свой мікрафон. Хтосьці увогуле на рэкордер там записываўся, так, нейкі. А у розных памяшканнях. Яно гучыць нармальна. Звёў чэл, всё, яно не даебацца умоўна па якасці тэхнічнай менавіта. Я не знаю, ну я записываюся вось у гэтым пакоі, вось на гэты мікрафон. О, дарэчы, потым яшчэ раз не забудзем расказаць, як бы, навошта нам скідавацца і што можна атрымаць за тое, што ты скідаваешся, як бы, на ўладарака. А ці ёсць выбар чый? Ну, пазней да гэтага вярнуся, выбару няма. Мы беларусы, мы звыклі добра. Ну вось я записываюся ў гэтым пакоі. Калі вы паглядзіце, гэта тут голыя сцены, і вось перада мной проста як бы штораеш. Тут ёсць рэха, тут можна зараз прэха, але плагінамі нармальна ўсё прыбіраецца на сёння. І якасць, я раней думаў, што тыпу у мяне вось мікрафон такі, які, ну тыпу,
Ну, кінатэатр, напэўна, трэба, калі запісваць прафесійны дубляж у кінатэатрах, напэўна, трэба штосьці лепшае. Потым мы зрабілі Німону, і я такі, да не трэба. Ну, не ты уже трэба, там реально. Саюз замаўляеш недзе, так? Ну, все, вось гэта мікрафон, на які я записываюся, ён цалкам адпавядае як бы тэхнічным усім патрабаванням. То бок мы записываем умоўна там Крысціну Дробыш на нейкі там піздаты шур у студыі, потым я записываю апавядальніка у сябе ў пакоі вось на гэты мікрафон. Розніцы ніякай. Нават ёсць розніца, калі ты чуеш сухі матэрыял, так? І зыходнік. Зыходнік, вядома, розніцай. Але я гэта ўсё зважу, і атрымліваецца годны прадукт, і розніцы асабліва-то і няма. Вось мы і дамы. Слухай, я як чалавек, які записывае вакалы на мікрафон для падкастингу, з тобой цалкам згодны. Я скажу, што такі мікрафон на падкастингу можна, блядь, на петлічку песні пісаць. Так. І гэта будзе, знаеш, такі аўтэнтычны гук. Гэта постпанк, бля, вы не разумееце. Ну так, падаць, тыпу, знаеш, гэта гранж. Лоу-фай зараз. Лоу-фай, гранж, яшчэ што-нибудь. Гэта шо есть, пацаны, вы не разумееце. Так, і гэта будзе арганічна. І гэта будзе нармальна. Я больш скажу, я спрабаваў на петлічку пісаць агучку, просто для тэстаў параўнаць. У мяне было некалькі мікрафонаў, мне там Вожак свой мікрафон даў, які тыпу не супер дарагі, але не супер танны, скажем так. Там родаўскі быў некі. Я параўнаў гэты мікрафон, родаўскі мікрафон і петлічку. Якія вынікі? Вынікі уражваюць, я скажу так. Я просто пазней пра гэта запішу TikTok, відосік нейкі. Але я скажу, што калі не называць кошт петлічкі і кошт родаўскі, так, і спытаць тыпу, ну наколькі там тая розніца ў кошты, людзі афігеюць, калі дазнаюцца сапраўдную. Таму што петлічка танней таго мікрафона кратна. Тыпу не в 2, не в 3, не в 4 разоў, не в 5, а кратна. У 20 разоў. Што за петлічка? Боя нейкая? Некая боя. Вось яна ў мяне. Блін, на ёй не напісана. Ноунейм боя, я зразумеў, тыпу. Ноунейм боя, якую я набываў у Беларусі, там за $12, карацей. Нармальны там гук. Нармальны гук. Асабліва ў міксе. Так, асабліва, калі ў цябе фонавая музыка гучыць яшчэ штосьці, там уже не так чутна гэтых шумоў. Я памятаю, у нас даберскі скідаваю, тыпу, пацаны, там, дзяўчаты, пацаны-пацанесы, карацей, зацэніце гук, да, дзе танны мікрафон, дзе дарагі. Вось. І, ну, плюс-мінус усе выкупілі, дзе дарагі, таму што асапраўды ўсё ж гучыць лепш, але, тыпу, што гэта за мікрафон, ніхто не выкупіў адразу. І калі я толькі напісаў, што гэта петлічка, тады ўжо хтосьці напісаў: «О, а я вось пачуў, вось ты сказаў, што петлічка, і тады я пачуў, што там тупо верхоў не дастае, там ці яшчэ чаго-небудзь». Ну, да гэтага не чуў. Ну, да гэтага не чуў, в гэтым увесь сэнс. Зараз тэхнічна гэта вельмі падобная гісторыя на тое, што ў мяне быў калісьці гітара Корт X100, мне здаецца. Дастаткова шокор. Да, ён, бля, каштаваў мне баксаў 100, 200, 150. Мне яго набылі, мне здаецца, 1 700 000 рублёў ён каштаваў на той момант у краме. Мільён. Вось. Бля, трэба пераесці. Ну, тыпу, вось, калі... Тыпу $2. Ну, добра, давайте, тыпу, $100, няхай будзе $100. І мне так моцна здавалася, я вось сидзеў за ім, а у майго суседа... Так, $100 магло быць. У майго суседа быў ESP Viper, вось. Ну, тыпу, гітара не самая вау, але там гітара за $500. Я сядзеў і думаў, блямба, вось яму ж нашмат прасцей граць, таму што вось у яго і грыф палепей, таму што у ESP вось гэтыя ахуенныя грыфы і гэтак далей, гэтак далей. Потым я зразумеў, што ў мяне просто рукі з дупы былі, вось, і ніхуя гэты інструмент у цэлым не вырашае. Не, ну, знаеш, яно вырашае просто на пытаннях, на таких дробязях, на якіх звычайны чалавек увагу просто не звяртае. Калі ты пераходзіш у разрад музыкі для музыкаў. Вось. Ну, умоўна, так. Асабліва, калі мы кажам, блін, пра гітару з перагрузам, так, сур'ёзна. Так. Ну, тыпу, калі гэта чысты гук, там павінна трэба выцягнуць, там ты заўсёды ну, не заўсёды, ну, ты хутчэй пачуеш розніцу. А калі гэта гітара з перагрузам, што такое гітара з перагрузам? Ты бярэш гук і настолькі яго скажаеш, ну, так пра што мы кажам? Возьми метлу, 2 струны і дисторшн. Так. Ну, я раней, калі ўгараў па гітарам, я глядзеў гэты канал, всялякія Джаред Дайнс, там яшчэ быў, яшчэ всялякія чувакі. І я ўжо забыў, Роб Скеллан, ці як яго там звалі. Карацей, ён рыдлёўку рабіў гітары з хуйні разнай. Ён зрабіў гітару з рыдлёўкі. Да.
я памятаю. Вось нормально Так. гучала, ну Усё нормально, так калі просто на перагрузе ў сэнсе. да, гучкі ставіш EMG якія-небудзь і нормально, там хоць не ведаю на чым заўгодна. Ну так я згодна. Просто цікава вось калі ідзе гэты срач контент-стваральнікаў тыпу вось я там набыў сабе там мікрафон за 900 еўра, Мне ёсць што сказаць на гэта. а ў выніку Ой, людзі дзядзька, вас ну, глядзяць, блядь, у AirPodsах і слухаюць, і там не вельмі шмат розніцы. А ў выніку вас не Вось, слухаюць. яшчэ лепей. Як Да. І вось гэта, дарэчы, праблема пачынаючых акцёраў агучвання. І ўвогуле не толькі іх, калі людзі губляюць прыярытэты. Яны лічаць, што Калі чалавек не разумее, што важна, а што не важна. І вось што ёсць таксама не ўсе разумеюць, што такое, напрыклад, якасны контент, што такое неякасны. І што контент можа быць цалкам якасны, запісаны на нейкую лапату там з размыленай камерай плюс-мінус нармальным гукам, так? Ну, на телефон, соответственно, з говняной камеры, але плюс-мінус там нормальный гук, і он таксама можа быць якасным, тебе могуць глядзець. А калі ты паставіш сабе свет, дарагі, святло, там крутую камеру, круты гук, будзе говно. Тыпу, і гэта не будзе якасным контентом. Вось. І калі мы кажам пра гэта, людзі не заўсёды разумеюць, што такое якасны контент. З агучкамі тое ж самае. Людзі гэта паўсюль будзе у музыцы, там вось асабліва з гітарамі, вось як ты казаў, тыпу, так? Я думаў, што тыпу трэба набыць новую гітару, тады я буду лепей граць. А трэба лепей граць, а не новую гітару набываць. Займайся, блядь. Тое ж самае як бы з агучваннем, так? Чалавек думае, што ён абсталюе неяк пакой, што ён возьме нейкі лепшы мікрафон, і ён будзе круцей гучаць, і тады яго кудысьці яшчэ і прымуць. Не прымуць. Як рубану. Таму што гэта не галоўнае. Я хутчэй возьму чалавека з петлічкай, чым але прафесіянала, так? Чым чалавека з самым крутым абарудаваннем, але абсталяваннем, так, але які не ўмее як сябе выдавлю. Вось, што ў агульцы важнае? Гэта адзін момант, так? Потым ёсць яшчэ ребята, якія запарваюцца ў апрацоўку гука, напрыклад. Ну ладно, у мяне не атрымалася, я на постпрадакшане умоўна там падправлю. Альбо зраблю суперкласнае звядзенне. Гэта таксама не выратуе ні. Важна у агучванні. Я складана заўсёды, што паставіць на першае месца, але вось зараз я бы паставіў самае галоўнае, гэта акцёрская ігра, як ты перадаеш персонажу. Як ты умееш граць голасам. Гэта не заўсёды проста. Так? Мне здаецца, увогуле гэта не проста, гэта не можа быць проста. Так, гэта карацей, гэта першае. Другое, гэта наколькі ў цябе рэчавы вось гэты апарат, наколькі ён увогуле ў цябе пастаўлены, наколькі у цябе пастаўлены голас, наколькі ты ўмееш працаваць з голасам. Гэта другое. Трэці момант, наколькі ты ўжо там з беларускай мовай плюс-мінус сябруеш, так? Вось інтанацыя, вось гэта ўсе акцэнты. Ну, гэта хутчэй за ўсё уграць мы сюды запішам. Там шмат нюансаў трэба ўмець. І толькі потым у цябе стае пытанне там тэхнічнай якасці, як гэта зведзена, на што ты агучваеш. Нават вымаўленне, магчыма, можна там памылкі там рабіць. Пераклад, я б сказаў, таксама дзесьці пасля гэтага ідзе. Наколькі ты там супер. Таму што людзі насамрэч слухаюць. На пераклад сярэдні слухач не так моцна звяртае ўвагу, наколькі ён там геніяльны. Просто павінен быць нармальны. А потым уже тыпу гук, звядзенне гуку, наколькі там вось колькі дэцыбел павінен быць вакал, тыпу 6 дэцыбел альбо 12 дэцыбел. Пачалося, да. Таксама пішуць наконт гэтага. Слухай, наконт перакладаў. Я вельмі добра памятаю раз'ёбны жарт з другога павучка пра гарбату масалу. Вось. Ён жа быў у арыгінале, як я разумею гэты жарт, пра тое, што гэта ці масала, хутчэй за ўсё ці нешта такое. Ці масала? Ну, я не ведаю, я просто не глядзеў арыгінал. Просто цікава, вы яго адаптоўвалі як-небудзь? Таму што, вельмі клёва просто атрымалася ў тым плане. Там штосьці было чай ці гарбата, так? Так. Гарбата-чай. Так. Гэта гарбата альбо чай. Так. Ну, гэта зрабіла перакладчыца. Вось. А я скажу, што я сябе як перакладчык ацэньваю тыпу, напэўна, лепш чалавек, які гэтым ніколі не займаўся, але
нізка. Я перакладамі не займаю, таму што гэта іншая сфера, і гэта тыпу праца са словам, это вельмі складана. Я магу рэдагаваць, таму што я, напрыклад, магу рэдагаваць з пункту гледжання там беларускай мовы, так, нейкіх. Часам я магу адаптаваць гэта пад ліпсі. Вось, я больш, калі другім разам праводзіш, так, другімі вачыма, як выглядзіш пераклад, можаш нейкі. Але агулам з наля стварыць вось гэту магію словаў я не ўмею. Таму я абіраю тых перакладчыкаў, якім давяраю. І там дзяўчынка справілася там у гэтым моманце, але скажу, што камбэк просто прыйшоў на першы гікаўскі панакідаваць. Не, я скажу, што просто яна вельмі малайчына, але не, я просто скажу, што у нас агулам праца з другімі павучкамі гэта прокляты тайп у нас ніхера там не атрымоўвалася весь час нейкая лажа просто. І па-першае, мы перакладалі па камрыпу, а потым трэба было гэта ўсё нацягнуць на лінію. Таймінгі ляцяць як бы адразу. Вось. Потым не так штосьці пачулі, таму што была кепская якасць камрыпа. Потым трэба было даперакладаць, потым трэба было адаптаваць. У нас ітарацыі рэдактуры было, напэўна, 3-4. Это шмат. Я разумею, прычым 2 ці 3 ітарацыі было ўжо пасля агучвання. І ў выніку мы зацягнулі... Прычым все агучвалі па камрыпу, а потым трэба было гукачу тайміць кожную рэпліку. Другі раз атрымліваецца просто синхронізаваць усё. Так, таму у нас не атрымалася, ось у кавярні атрымалася, напрыклад, у першы дзень выкласці, а у нас не атрымалася. Вось плюс, Я вось, дарэчы, хацеў спытаць пра кавярню, вось, таму што я не ведаю, яны неяк зніклі з маёй прасторы, я не ведаю чаму. Яны не зніклі. Яны не зніклі, я вось зайшоў зараз, у іх з апошняга коту ботаў, у ботах непераможны, Караліна, вось, то бок яны нешта... Непераможны не выйшаў, наколькі ці выйшаў уже. Не выйшаў. Ён для падпісчыкаў. Ён для падпісчыкаў. Добра. Ладно. Я просто хацеў спытаць, таму што кавярня, яны ж прытрымліваюцца іншага правапісу. Былі у вас стрэлкі. Я не думаю, што тут ёсць увогуле нейкія праблемы з гэтым, таму што яны ўсё ж нацэлены. Чаму афіцыйна? Я хацеў так спытаць, хутчэй за ўсё вас жа было нейкае пытанне, у якім, вось як мы гэта паказваем? Не было. Не было, то бок толькі афіцыйна. Только все. Не, это не белская школа, для меня не выйдзе никуда. Это... Якой латинкой карыстацца? Офіцыйнай, дзе L з кропкай. Не, ребят, я тут... Найлепшы адказ на гэтае пытанне якой-небудзь, блядь, калі якой-небудзь карыстацца, калі ласка. Карацей, не, тут пытанне абсалютна не стаяла. Я скажу, што у маім родным гуку, у кавярні, у тых жа павучках, напрыклад, Гвен агучвае адна і тая ж дзяўчынка. Яна і ў кавярні, і ў маім родным гуку. Вось, гучыць Гвен, а яна аднолькавая. Але просто розніца ў кавярні ў іх была двухгалоска на павучку, а ў нас як бы там было чалавек 9. Таму яна агучыла толькі Гвен. І яшчэ там можа кагось, я ўжо не памятаю. Мы крышачку гэта разбавілі. Гэта класная дзяўчынка, яна добра робіць працу. Таму я магу спакойна яе запрашаць, напрыклад, у мой родную, таму што яна адпавядае скілам, які як бы я хацеў бы бачыць. Мае акцёры, умоўна, яны ходзяць таксама часам у іншыя праекты. Я раўную, канешне, моцна, але асабліва калі іх клічуць, а мяне не клічаць. Але, Ты сябе бачыў, ты рама, куды цябе паклічаш? Яны цябе баяцца. Я не знаю, дарэчы, ты ж не пройдзеш, блядь, як ты выйдзеш з гэтага пакою? Было просто пару прэтэдэнтаў, калі там выходзіць нейкая гучка, там все, каго я ведаю, акрамя мяне, я такі, чаму я пра гэта нават не ведаў, умоўна кажучы. Так, калі я палечу ў Егіпет. Вось, але... Так, слухай, у мяне, я не ведаю, Лёш, як у цябе, у мяне засталося 3 пытанні. Вось, карацей, першае пытанне, мы крыху закранулі гэтую тэму, але гэта нават хутчэй пытанне да Лёшы. Ці ёсць магчымасць забашляць кінотэатру і сказаць, што давайте мы у вас тут вось пакажем
свой пераклад. Ці не будзе ніякіх праблем з аўтарскім правам? Глядзіце, Не, кінотэатры. конечно, не, у польскіх кінотэатрах, напрыклад, вядома, не. У віленскіх То бок таксама толькі здымаеш нейкія памяшканне, усё, там тыпу ты плаціш па гадзінах, ты здымаеш. І каб ніхто не ведаў, што ты там робіш. Так. Не, я у Беларусі ў тэорыі, таму што зараз у Беларусі няма ўвогуле аўтарскіх правоў, абсалютна. Але ці паходзяцца як бы кінотэатры цябе пускаць гэта, а хто ты, а што ты? Тут трэба, думаю, зараз просто в Беларусі такая сітуацыя, што там як бы фільтр такі есть. Я не ўпэўнены, што мой родны гук яго пройдзе. Да, ось. Але, конечно, пытанне аўтарскага права. Тыпу, вось я дакладна памятаю, што за Небела выдалялі тайтлы, блакавалі нейкія, калі прылетала нешта. Я скажу, як яно працуе. Не знаю, як зараз, але дакладна, але магу сказаць, як яно было, вось калі. Назаву ўсіх гэтых падляцоў, хто гэта робіць. Карацей, прилетае скарга на нейкі тайтл. 99% выпадкаў гэта кінапоіск. Бля. Вось, там праз Яндекс, не супрацоўніцтва. Ад Яндекса кінапоіска вось такога кшталту прилетае. А ты паблочыш у Расіі і ўсё. Не ў Расіі, а хутчэй паўсюль, дзе акрамя Беларусі. Вось яно так, таму што ад розных як бы можа прыляцець, і хост можаш і скарга ляціць не на сайт, як бы на хост. Хасту ляціць скарга, і хост табе піша тыпу ліст. Вось на вас скарга. Зрабіце што-небудзь. І ўсё, як бы просто закрываеце доступ паўсюль акрамя Беларусі, а ў Беларусі гэта фактычна і не парушэнне ніякае, таму што як бы няма прадстаўніка. Вось і ўсё. Так гэтае пытанне там вырашаецца. Час ад часу праходзіць нават у Польшы закрытыя паказы нейкія. Праходзяць, як бы праходзяць. Гэта ўжо адказнасць тых, хто як бы гэта праводзіць. Скажу, я ж не раблю. А у цябе дазвола пытаюць, калі вось, напрыклад, у любым выпадку там гэтыя паказы існуюць. Як мінімум я бачу іх у нейкіх суполках, нават у Вільні я бачу, паказвалі, дакладна памятаю, сшытак смерці паказвалі, прикольна, я не ведаў. Дакладна паказвалі у прасторы, там фінскі клуб ёсць, клуб. Вось, фінскі клуб, і там у іх ёсць такая невялічкая прастора, як кіназал, і я дакладна памятаю, што там глядзелі вашага Дэдпулу, і акрамя Дэдпула глядзелі, божахна, я магу памыляцца, але здаецца, што піратаў Карыбскага мора таксама. Так, гэта залежыць ад арганізатара. Заклаў усіх зараз. Просто. Гэта залежыць ад арганізатара. Арганізатар можа спытаць, ці можна, напрыклад. Арганізатар можа спытаць, а ці можаце даслаць нейкі нармальны, больш якасны файл, напрыклад. А можа і не спытаць. І ў гэтым як бы няма нічога такога, таму што, хто я такі, щоб мяне пытаць. Таксама ты же самы пірат, атрымліваецца. Вяртаючыся вось, напрыклад, да Дзюны, так, ребята там паставілі плашачку, тыпу, мы забараняем выкарыстоўваць наш пераклад і дзесьці яго там А хто вы такія? Тыпу, вельмі смешна гучыць. Але я ўсё адно не беру, як бы, не хачу спрачацца, як бы не хачу гэта, знаеш, скандаліць. Ёсць ваяр, які за аўтарскія правы борюцца. Вось, а часам гэта наадварот прыемна нават. Я памятаю, што 2 гады таму, дзесьці летам 22-го года, я ўжо ў Польшы, і я даведваюся, што ў Менску адбываецца нейкі там паказ Рыка і Морці. Так. І я такі, прикольна. А я нават не ведаў, што гэта, знаеш, тыпу, звычайна гэта як прахадзілі раней усе паказы. Ты пішаш камусьці, просіш, вось пакажыце, калі ласачка, вось вазьміце, вось мы такія хорошыя, раскажыце пра нас, пакажыце. А потым хтосьці бярэ, нават ці не пытаюць, просто знайшоў, узяў, бярэ, паказвае, яму не пра чого прасіць. Гэта прикольна, гэта ў нейкім сэнсе такое прызнанне. Это прикольнае пачуцце. І ты потым пішаш людзям, типу, давайте з вами, ці можете ви нам фоточок з мерапрыемства, напрыклад, накидаць, мы у себе там у інстаграме разместим. А яны такі, прикольно, гэта ваше, мы нават не ведалі, дзесьці там на кінакіпе знайшлі, вось, типу, вырашылі. Хаця ў кожнай серыі там канцэ типа агучана ў такім-то годзе спецыяльна там Дані Белков. А яны датуль не так. А з Рыкам і Морці што, дарэчы? Там пытанне ў перакладзе просто ўсё застапарыўся. Рык і Морці это таксама з разраду проклятых тайтлаў, таму што ён вельмі складаны для перакладу і вельмі складаны для агучвання. Для параўнання, адна серыя нейкага анімэ сярэдняга
на 20 хвілін займае 300 радкоў. І гэта радкі кшталту «Што? Так? Сапраўды?» Вы там 3-4 радкі я ўжо назваў, так? У Рыка і Морці гэта рэплікі па здаравенныя проста рэплікі, іх там 600, 400-600, але яны здаровыя, так, за той жа хранаметраж. І мала таго, што агучка выглядае як няспынны проста рэп, хуткі такі, так? Дык яшчэ і пераклад такі, і табе трэба яшчэ ўціснуць гэты пераклад, яшчэ скараціць яго, каб яно ўлазіла нейк па таймінгу, каб ты хоць мог нават гэтым рэпам прачытаць. Гэта вельмі складна. Плюс жартаў, які трэба неяк адаптаваць, перакладаць. Што з Рыкам і Морці? Будзе пераклад, будзе агучка. Артём, дарэчы, у твітары напісаў, што не супраць, калі хтосьці хоць іншы перакладзе Рыка і Морці. Калі хтосьці іншы возьмецца за Рыка і Морці, можаце перакласці, я агучу. Бесплатна, ну, тыпу, тое, за што як бы грошы ўмоўна. За сваю крутасць. Не, ну Рык і Морці, я просто даведаўся пра цябе, праз Рыка і Морці. Вось, мне вельмі спадабалася. Я тады даведаўся. Я ведаў пра Анібел. Мне здаецца, я не памятаю, з якога тайтла, але я ведаў пра існаванне Анібелу, але паколькі я не вельмі гляджу зараз анімэ, асабліва тое, якое выходзіць на дадзены момант, там, тыпу, чалавек бензапіла і ўсё. Я нават не ведаю, якія тайтлы апошнія выходзілі. Вось. О, дарэчы, магу параіць потом парачку. Добра, добра. Дам. Вось, і для мяне, канешне, агучка Рыка і Морці это тое, што мяне у прынцыпе прывяло ў беларускі дубляж, ну, беларускую агучку. Вось, таму. Дзякуй, да, прывёл, вось, лакалізаваў. Вось. Я скажу, што на Анібеле, дарэчы, выходзіць некалькі тайтлаў, якія мне вельмі спадабаліся. Пум-пум-пум-пум-пум. Зараз. Гэта, ну, я назову 2. Адразу схутенька. Гэта К1 нумар 8. Добра. Ну, просто гэта тайтл такі звычайны, просто цікавая баёўка, моўна, вось такі, як бы, такі а-ля сёнэн. Просто прикольнае, тыповае анімэ. А вось з нетыповага, што мне вельмі спадабалася, гэта «Аб рухах зямлі». Вельмі раю паглядзець, гэта карацей сярэднявечная Польшча, здаецца. Так, Польшча 15 стагоддзя. Час, калі за еретычнай ідэі спальвалі жыўцом. І там карацей пра рабят, якія вывучаюць зямлю, і вось геліоцэнтрызм, яго аспрэчваюць геліоцэнтрызм, і як бы вось што насамрэч гэта зямля варочаецца вакол сонца, як і ўсе астатнія планеты. Зараз пра анімэ? Это анімэ, і гэта анімэ. І ў тым-то прикол, што гэта анімэ, тыпу там все гэтыя паттерны анімэчны застаюцца, накал страсцей, вось нейкія такія штукі, але пры гэтым яно прям вельмі цікавае, і там сапраўды плот-твісты такія ёсць, прям нечаканыя, таму што яны ў нейкіх момантах змагаюцца з гэтай інквізіцыяй, вось, і там падымаюцца і пытанні, напрыклад, жанчыны ў навуцы там набыць, там падымаюцца пытанні... Пытанне, навошта? Ну, тыпу так. Падымаецца пытанне ўвогуле падыхода да навукі, там Бога, што яны вось тыпу не спрэчваюць, напрыклад, існавання Бога, а наадварот, што вось гэтая тэорыя, што зямля варочае вакол сонца, яна якраз наадварот як бы паказвае, што Бог ёсць, зрабіў прыгожы сус. І што для мяне вельмі прикольна, я вось кожны раз, калі гляджу нейкую серыю, я над гэтым задумваюся, тыпу, прыкінь, сапраўды ж існавалі людзі, якія пад пагрозай еретыканства вывучалі астраномію, вось у такім выглядзе, вось спрабавалі штосьці там даказаць. І ты думаеш заўсёды, а што вось матывавала гэтых людзей? Вось настолькі адданымі, як бы быць. Я не знаю, як яно было насамрэч, і ці была там сапраўды гэтая адданасць, як мы сабе зараз уяўляем, але гэта заўсёды такое пытанне, што людзі, калі людзі дзеля нейкіх сваіх прынцыпаў, яны вось ідуць на смерць літаральна. Просто каб сказаць, што вось і гэты свет не такі, які нам кажуць. Это прям вельмі круто. Мяне вельмі ўразіла, ну і плюс там нармальная такая гучка. Мяне вось, я не ведаю, ці гэта правда, ці магчыма проста ўкід, але вы ж ведаеце, як узнікла гэтая тэорыя плоскай зямлі? Вось якую на дадзены момант форсіць? Ой, не, я за пласказемельчыкамі не сышу са школы. Гэта быў студэнцкі разгон. Я таксама, здаецца, гэта быў нейкі прикол. У студэнтаў па філасофіі была тэма аб тым, што тыпу, каб неяк развіваць сваю, тыпу, не вестыбулярны апарат. Карацей, каб логіку, трэба нешта ўкінуць, нешта, што не можа існаваць ввогуле, і пачаць гэта даказваць.
што тыпу не, гэта насамрэч так і ёсць. І яны ўкінулі аб тым, што зямля плоская. І гэта так разраслось, што гэта дайшло да Reddita. Як QAnon. Так, і гэтак далей, яно так пайшло, і зараз вось людзі насамрэч такія, зямля плоская. Зараз, дарэчы, вельмі хайпуе вось новая тэорыя наконт таго, што Зямля круглая? Не, у Амерыцы дзецям у школе пачалі рабіць акрамя вось медычнага агляду стандартнага. Ведаеце, калі вы прыходзіце, вам на сраку наклеиваюць гэты скотч, да. Мы ўсе пра гэта маўчым потым. Робім выгляд, што гэтага не было ніколі. Вось, і што ім там яшчэ вочы закапваюць і глядзяць глазное дно. І зараз з'явілася тэорыя пра тое, што гэтыя кроплі, якія яны закапваюць, яны фарміруюць у вачах мікракамеры, якія тыпу праз Starlink перадаюць тое, што дзеці бачаць, вось каб сачыць за насельніцтвам. Як было б круто, насамрэч, калі б такое было. Я думаю, гэтым бы ўжо хтосьці дзесьці бы карыстаўся калі-небудзь. А тое, што як бы гэтыя камеры не могуць захоўвацца на радужцы вока, колькі яны б знікалі, змываліся вадой, слязьмі, там яшчэ мільён разоў. Ну ладно, тут логікі ніяк. Так, канспіралогія, гэта канспіралогія. Просто можна на ха-ха прабіцца. Мяне забанілі, я у суполцы пласказямельцаў. Я просто памятаю гэтыя часы, калі яшчэ быў папулярны ва ВКонтакце, і там все сидзелі. І там была такая рускамоўная суполка пласказямельшчыкаў. Я думаў, там людзі рофляць спачатку. Потым я зразумеў, што не, гэта тыпу не прыкол. Ну я памятаю просто штосьці папрыкалвалася, але мяне ў выніку забанілі, яны там все былі тыпу яшчэ такія ультраправаслаўныя. І мне хтосьці напісаў тыпу, а што ты там адпусціў, тыпу, ты карацей садаміт, таму што тебе патлы доўгія. Вось, я напісаў тыпу, што я так-то выглядаю як Езус. І тыпу мяне за гэта забанілі. Ён такі, Езус быў чорным. Так, з дрэдамі. Насамрэч гэта была суполка Netflixу. Джарас Тафарай, што сказаць на гэта. Так. От, давайте раскажу, пакуль не забылі, пакуль у нас ёсць час, пра тое, што мы збіраем на валадара пярсцёнкаў, збіраем на такі, ну, на дубляж. Вось, і у нас ёсць лоты, умоўна, тыпу, вось калі заданаціш столькі-то грошай, вось такие вот тебе будут. И там есть лот. Ну, першие два яны такие прасцецкія, типу, гэта ты просто першы фільм атрымліваеш у раннім доступе, калі $40 закінуў, типу, першыя два фільмы атрымоўваеш у раннім доступе. А калі ты данаціш $50, то ты як бы атрымоўваеш доступ у суполку. Гэта такі даволі папулярны слот, я думаю, ён будзе самым папулярны наступны на дзіву. Ну, ладно. Карацей, атрымоўваеш доступ у суполку. Што ў гэтай суполцы? Вось Вадзім там ёсць, не знаю, ці Лёша, ты там ёсць, ці не ёсць, калі не ёсць, я табе скину. Я ёсць. Я вам заношу. Карацей, сэнс у тым, што там мы публікуем працэс агучкі, ўсё, што за кадрам. І то бок, тыя, хто паглядзяць фільм, яны паглядзяць, напрыклад, толькі одну версію Арагорна. Вось, а у нас там іх дзве, напрыклад. Да, а Барамір паглядзеў бы дзве версіі. У нас будзе некалькі версій там Бараміра. У нас там 3 версіі Голума. Можна паглядзець, паслухаць. Там адказы на пытанні ідуць, так? Там чатик можна ў каментарах штосьці спытаць. Там я яшчэ далей буду публікаваць, вось мы зараз будзем, ну, будзе рэдактура рабіцца, каб пераклад адпавядаўся кніжнаму перакладу. І там будуць всялякія картачкі з тым, вось гэта Гандальф, гэта, напрыклад, там Борамір, вось ён так павінен называцца. Гэта Арагорн, а гэта воласць. Што такое воласць? А воласць гэта шыр. Ну, вось так пераклалі, напрыклад. Ну, можа, штосьці блытаю, я яшчэ будзем пераглядаць, но то, што я чытаў, там было пазначана, што шыр гэта вось воласць. Таму што старае англійскае слово шыр, і яно вось менавіта гэта і значыць. Таму шыр гэта не зусім як бы. Вось. І шмат вось такіх прыхалюх. Ну і плюс там адразу будзе туды ў гэтую суполку будзе злівацца фільм, як толькі будзе гатовы. Вось. Далейшы слот у нас ідзе $100. За $100 мы яшчэ ў канцы скажам, які вы прыгажуны, вось што вось дзякуй за донат Ваславеку агучым. Наступны слот, ён яшчэ больш цікавы. Мы для кожнага, хто заданаціць $200, папросім акцёра,
каб ён голасам персонажа вам запісаў асобную падзяку. То бок як гэта бачу, гэта будзе моўна нейкі кадр з фільма, дзе там сядзіць, напрыклад, Гендальф, і Гендальф табе кажа: ось, дзякуй там, дзякуй той Мама другі Трахер Віталь, што ты 88. заданаціў нам. Без цябе мы б не перамаглі Саурона, там ці нешта такое. Бля, адчуванне, быццам бы я уже 200 евро заданаціў. Вот. Ну, вось такі прыколы, то бок асобныя віды. Я І, ногу звело, почекайте. Вадим, блядь, у мяне бізнес-план. Мы заносим 200 У мяне евро. ногу, блядь, звело, пачакай. Сука. Вось такі разрыўная просто Аж связку оторвала, блядь. блядь. Ах, ну что, бізнес-план які? Заносим 200 евро моему родному гуку, и мой родный гук рекламирует перший гик. А що ви думаєте, інші проекти вже так не зробили? Ну, ти такий цікавий, у мене був такий, думаєте, ви такий одні план, такі? але у мене поки не Ну, я скажу, що ось мова Хау занесла 100 баксов, і якби ми у конце фільму подякуємо мова Хау. І апошні лот, гэта мікрофон. До того моменту, як ви запишуться усе. Не, пасля того моменту, як. А я думав на петлічку. Не, гэта будзе вось гэты мікрафон, вось які ў мяне зараз у кадры. Гэта будзе мой мікрафон. То бок гэта не просто мікрафон, на які будзе записывацца там частка, які паўдзельнічаў у агутцы валадара пярсцёнкаў. Гэта мікрафон, на які записываўся Рык і Морці. Гэта мікрафон, на які записываўся Шытак смерці. Гэта мікрафон, на які записываліся Піраты Карыбскага мора, Дэдпул. То бок ён вельмі стары. Яму 5 гадоў, на яго ўжо выйшла як бы гарантыя, але ён все яшчэ вельмі добра працуе. Вось, але ну карацей, вось гэта мікрафон, усяго $1000, не так і шмат. Насамрэч за гісторыю. Гэта мікрафон з 5гадовай гісторыі, на яго вельмі шмат контенту. Ты напішаш ліст які-небудзь там, типу, на гэты мікрафон у такім-то годзе. Да я відэа магу запісаць. Бля, нават калі папросіце. Ну, можна відэа запісаць, можна яшчэ што-небудзь такое. Типу... Зараз один вусаты такі, вось я яго і злавіў, я яшчэ і скажу, каб ён мне яго прывез. Ну, вось. І так дашлю, куды трэба даслаць, там прыдумаем, як это зрабіць, я думаю, з Амерыкай будзе складана. Не, ну слухай, існуе ж, типу, DPD і ўсё такое. Ну, пытанне проста коштаў, колькі ён там каштуе. Вось. Таму так, мікрафон з гісторыяй, да яго яшчэ можа пайсці поп-фільтр, якім я карыстаўся. Не гэтай, хутчэй за ўсё. Ну, гэта, мне здаецца... Вырашыў проста сетап абнавіць, так? Да ён яго ўжо абнавіў, хутчэй за ўсё. Я просто не ведаю, як пазбавіцца ад мікрафону. Ну, гэта, скажем так, гэта мікрафон, які мяне дагэтуль цалкам задавальняе. Я ім 5 гадоў карыстаюся, і ў мяне няма нагоды яго пазбавіцца. Абсалютна, таму што ён файны. Я ім яшчэ гадоў 5 быў карыстаўся. Я вось не магу пазнаць. Але тут ёсць якая нагода, умоўна кажучы, з ім распрашацца і пры гэтым выкарыстаць яго для добрай справы. Вось у такім фармаце я б, напэўна, развітаўся з ім. А так пакуль... Я просто не магу пазнаць, што гэта за мікрафон. GP120. Вось, я толькі гэта Perception 120 ці яшчэ ёсць ад гэтага, ад аўдыатэхнікі. Так, яны вельмі падобныя. Да, выдатны мікрафон. Я на гэты мікрафон у 16-м годзе записывал сингл Red Celebration гурта Destroy Майнами. Все выдатна. Можете зайсці на Spotify, ёсць гэты трек, можете паслухаць, як ён гучыць. Я на гэты мікрафон пісаў рамблінг. Я на гэты мікрафон карацей, ўсё, што я агучыў, ўсё туды. Всё, вот ён. Вельмі шмат контента на ім зроблены. Не білі па батарэях, калі ты яго запісваў? Так экстрим-вокал, ён ціхі. Типу. Не, вельмі гучна. Тады ты нешта робіш не так. Типу, экстрим-вокал павінен быць даволі ціхі, і ён павінен быць максімальна расслаблены, ніяк не траўмаваць цябе і гэтак далей. Ён не траўмуе, але ён даволі гучны. Фрай. Ну, пад фраем вельмі шмат... Фрай-чыкен, шо? Пад фраем вельмі шмат чаго просто ўзгадваюцца, але, ну, типу, фрай гэта, ну, типу, не тэхніка, фрай гэта, ну, типу, расшчапленне. Вось. Становись. Ну, карацей, да, ладно. Сэнс у тым, што... Неважна. Гэта было даволі і гэта не так магчыма гучна, як да мяне дома ж пісалася яшчэ на гэта мікрафон
холоднае сэрца яшчэ на гэты мікрафон пісалася і не трымай вось гэта таксама запісана на гэты мікрафон, дзяўчынка прыходзіла да мяне. Вось гэта было гучна, канешне, там. Ну мы пашукалі спявачку. Дарэчы, прыкол празорныя агучкі, знаеце, ёсць тыпу такая у рускіх, прынамсі, такая тэма блогераў усялякіх. Вось мы тут размаўлялі пра Лявона Вольска, просто зорак. Дык вось блогераў клікаць херня конечно. А вось спевакоў можна клікаць, таму што ў іх прынамсі голас пастаўлены, і плюс калі гэта спевакі шоумены, яны яшчэ ў акторку хутчэй за ўсё могуць. Вось тая спявачка, якая ў нас записывала не Анну, а Эльзу, гэта была я ўвогуле першая спроба ў агуц. Але я не скажу, што яна там на ўзроўні дробуш там ці нешта такога запісалася, але для першай агучкі гэта прям выдатна, вельмі добра. І вось так. Ладно, карацей, вось я сказаў, вось мікрафон з гісторыяй, потым перапрададзіце, калі мы ўсе Беларусь будзем вяртацца, перапрададзіце потым за 20-ку. Это у нас есть подкаст з Алінай Нагорнай. Аліна мне подписала типу ангельскамоўную і беларускамоўную версію сваёй кнігі «Мова 404». І я вот чакаю, пакуль я праз 20 год прадам яе на аукцыёне. Бля, у мяне тое ж самае з мадэлькай інваліднага крэсла ад Hot Wheels. А хто падпісаў? Ніхто, у мяне просто ёсць мадэлька інваліднага крэсла ад Hot Wheels. У мяне запакаваная. Няма нічога, у мяне толькі вось кубачак ёсць, фестывалі Mystic Fest. Магчыма, калі-небудзь ён стане патрэбным, калі я не знаю, што там, хто там быў, Bring Me The Horizon. Бля, лепей увогуле іх у жыцці не бачыць, як яны граюць. Да, ты знаеш, нармальна было. Там ўсё, што мне больш сапсавала ўражанне ад Bring Me The Horizon, гэта як бы... Фанаты Bring Me The Horizon? Так, якія стаялі... Мы даволі блізка былі да сцэны. Была такая моцная цесніна, я не знаю, і я амаль не чуў нават, як спявае гэты вокаліст, таму што як бы вушы просто ўсе гэтыя дзяўчаты, як бы, якія побач стаяць, яны просто цябе аглушаюць. Але агулам было нармальна. Не, мне спадабалася. Яны же Kingslayer там выканалі. Вось, было прикольно. Там Baby Metal былі фанеры. Яны, як і заўжды, гэта запускаюць. Там і так фанеры хапае, типу, там Олівер Сайкс. У яго, ведаеш, у яго, типу, хвалямі ідзе, ён калісьці нармальна спявае, калісьці цалкам забівае на усялякую практыку, тэхнікі, усялякае такое. У яго зараз нанова пайшло, і яны будуць у Чэхіі гэтым летам. Вось, я вельмі хачу на іх патрапіць, і я спадзяюся, што вось гэтая хваля датрымаецца, таму што калі зараз глядзець лайфы, ён вывозіць усё добра, там нармальна ўсё гучыць, яны раз'ёбваюць прямо на сцэне, калі гэта Оля не бухае. Мяне прыемна яшчэ ўразіў гэты Мегадэс. Бляха, я ніколі ў жыцці на іх не быў. Ну вось я нават не фанат. Я таксама не фанат. Вось, але на канцэрце было пачуць агонь. Я б вельмі хацеў у жыцці пачуць Пантэру. Але там зразумела, гэта ніяк немагчыма, просто музыка дзяцінства. І я глядзеў, як Філ Ансельма зараз спявае, гэта, канешне, пиздец і жах. Вось, што ж з людзьмі робяць наркотыкі і, кароче. Да, тут чалавек просто прасраў усё, што усе даныя, якія яму былі даны прыродай, каб быць неверагодным. Мне ў планах кавер зрабіць на Пантэру, на Волк. О, кайф. Вось, але пакуль толькі ў планах. Я разумею. Так, ну што, мы... Пачакай. Глядзі, мы ледзь амаль у кожным пункце размаўлялі і казалі аб тым, што пастаноўка голаса патрэбна. Трэба ставіць голас. Ты, як актор агучкі, можаш даць топ-3 парады аб тым, як паставіць голас. Вадзім для сябе пытае. Па-першае, так. Паказвай першае. Не. Самае галоўнае... Можа, літаратура якая-небудзь ёсць. Што трэба, каб паставіць голас, спачатку трэба навучыцца дышаць. Так, зараз я адкрыю свае нататкі. Самая пачатка трэба навучыцца дыхаць, і вось ёсць такая штука, як гімнастыка стрэльнікавай. Вось. Адзін момант, і там просто вучаць гэтай практыкаванні, якія яны выкарыстоўваюцца не толькі для пастаноўкі голаса, а яшчэ ўвогуле як дыхальная гімнастыка. Гэта адзін момант, тыпу што
трэба вучыцца дыхаць жыватом, умоўна, дыяфрагму, вось гэта ўсё, ну, хто вакалам плюс-мінус займаецца, той разумее. Вось. І тут яшчэ ў мяне ёсць парада надуваць паветраныя шаракі, напрыклад. Так, але надуваць паветраныя шаракі не просто надуваць, а на... Потом яшчэ і фігуркі завязваць. Тыпу ты не дуеш, а фу, вось, гэта тыпу складаней. І потым ты займаешся артыкуляцыяй. Гэта вельмі важна, для гэтага трэба практыкавацца з рознымі хуткамоўкамі, дыкцыю развіваць. Вось, ёсць розныя практыкаванні усялякія, яшчэ з коркай, напрыклад, з-пад віна, альбо залоўкам. Тыпу паміж зубамі заціскаць і... Ну, тыпу, ты береш вось так сабе, тыпу, карацей, што ты там размаўляеш. Вось, можаш аловак заціскаць, і там трэба на р, менавіта там больш акцэнту даваць. Вось, і, ну, трэба пашукаць яшчэ, знаеш, штосьці такога кшталту, раз падумаю, што... Ёсць всялякія проста відэаўрокі на размінку. Слухай, адзін відэаўрок па голасу, які я глядзеў, гэта той самы відэаўрок ад вакаліста Аматары. Не, ёсць, яны нават па-беларуску ёсць, але ў інстаграме. Там па-беларуску, ну, ёсць такая Шума. Ну, конечно. Вось, у яе ёсць канал на Ютубе Vocal Image. Яна пра гэта расказвае. Вось. Ты вучышся, а потым твоя задача ўвогуле пасадзіць голас на дыяфрагму, як бы. Вось мы селі, мы пачынаем нешта размаўляць. Мы пачынаем размаўляць так, як мы ў жыцці звычайна не размаўляем. Ён будзе крышачку ніжэй, ён можа быць там крышачку брыгаці, ну, такі прыгажэйшы. Вось, і ты вось як бы вось абапіраючыся на вось гэта ўсё на жывот, вось усялякі гэтай штукі, ты пачынаеш размаўляць. Вось, але акрамя гэтага яшчэ важна твая дыкцыя, то бок твая артыкуляцыя, каб ты кожны зычны, кожны галосны, як бы ты прамаўляў так, як трэба прамаўляць. Вось, яшчэ патрэбна, ну вось, все. І патрэбная практыка, шмат практыкі. Ты размаўляеш, слухаеш сябе, размаўляеш, слухаеш сябе. Вось. І гэта тое, што не прыходзіць знаеш, з адным там праз 1-2 заняткі ты не натрэнуеш гэта. Я просто ацэньваючы сябе там свой голас, я разумею, што мне там да года, магчыма, гэтая пастаноўка ішла. Просто ад таго, як я пачаў, і потым да таго, як яно прыйшло. Вось. Ну, магчыма, яно было б хутчэй, калі б я займаўся гэтым тыпу сістэмна, так? А то я звычайна просто агучваю, пераслухваю сябе і тыпу спрабую просто змяніць нейкі свой голас, паставіць. Вось. І знайсці менавіта тое гучанне, якое трэба, вось, каб яно гучала. Што ў нас яшчэ ёсць? Ну, всё. Гэта тое, што тычыцца пастаноўкі. Гэта не так складана, гэта некалькі там практыкаванняў, якія ты робіш, але трэба рабіць пастаянна. Лёша, бля. Вось. Слухай, розніца прям вельмі такая. Кайф. Ну што? Сканчивай. Подписывайтеся на Patreon першага гікаўскага. Абавязкова. Заносьце грошы на Малдара Персёнка, калі мы яшчэ не сабралі. Вось, я спадзяюся, што не так хутка вы ўсе назбіраеце. А то я яшчэ не далічыў, шчыра кажучы, другі, трэці фільм, я просто падлічыў першы, памножыў на 3. Вось, у тэорыі там яны могуць выйсці даражэй. Вось. Так што усіх з Новым годам. Так, усім з Новым годам. Гэта ж навагодні выпуск. З Новым годам, з новым шчасцем. Мы записываемся раней, у мяне тут іншае свята. Заўтра будзе. Дзень энергетыка. Сур'ёзна, да, дакладна, ты ж энергетык. Па першай, як бы, прафесіі. Са светам цябе. Так. Самая доўгая ноч сёння ў нас. Найлепшае, каб здымаць. Неба. Што вы гэта? Памятайце, што нават за самай доўгай ноччу прыходзіць світанак. Месседж. Дзякуй за тое, што завітаў. Было вельмі прыемна. Вось мы. Дзякуй заўсёды, што клічаце, заўсёды прыемна да вас заходзіць. Заўсёды ёсць яшчэ мне прыязджай да Вільні. Вось. Так. Размаўляем, сустрэнемся. Ну, такое адбываецца час ад часу. Такое жыццё. Вельмі спачуваю таму, хто гэта будзе ўсё мантаваць.